Пам-пам-пам. Видик. Ведаеш што, я карацей все, сабраўся, зайшоў у тыкток, ну скідаў відзік, і я ж кідаю відык на рысачкі гульнявыя з навін у тыкток. Ну просто закідваю ўсё без ніякай там суперапрацоўкі, просто каб было. І нешта там выпадкова гэту стужку асноўную адкрыў, і адна з першых там нейкі дзядзька: як зайсці ў запой? Я ў сэнсе. У кагосьці ёсць як з яго выйсці. Тыпу, у чым праблема? Рабяты, да я такія тыктокі на дзень па 5 штук магу здымаць. Ой, такі смешны, не магу. Ой, карацей, што? Ну, можа мы адразу пачнем? Можам з каментарыяў, напрыклад, пачаць. Калі хочаш, давай з каментарыяў. Можам пачаць з каментарыяў. Мне здаецца, гэта неблагая такая рэч, пачала з каментарыяў. Значыцца, што? Тэма з дранікамі, зразумела, выклікала вялікія абурэнні. Уже казаў, што з дранікамі. Чорт цябе за язык, канешне, пацягнуў. Добра, што з беларусаў не выпісалі. Прычым, звярніце ласка увагу, я ж не сказаў, што гэта гаўно ці нельга так рабіць, я просто сказаў, што ў нас так не рабілі і ў нас так не называлі. А людзі ледзь не як некую, ведаеш, асабістую это самае абразу на сябе это ўсё прынялі. Значыцца, ну гэта агулам. Людзі, кушайце як вам, як лічыце. Мы, як там кажуць, мы не з простай сям'і, мы з багатай, мы елі дранікі з мясам. Не, я просто за сябе скажу, што ў нас таксама рабілі, ну, звычайныя дранікі, але просто гэта было нашмат больш патрабавала бульбы і часу, таму што, ну, са звычайнага драніка ты шмат не наясіся. Ты яго там хуценька можаш 10-15 штук з'есці і ўсё адное будзеш. У які сэнс? Ну, што за які? Там таксама быў такі каментарый, даецца, хімік пісаў, што ну, гэта таму, што іх робяць так, каб есці са смятанай. Я такі думаю, пачакай, дык ты дранік з мясам таксама можаш есці са смятанай. Ці дранікі робяцца для таго, каб есці смятану. То бок я не зразумеў крыху з гэты ланцужок, тыпу, нехта забараняе ў прынцыпе смятану есці. Тыпу, яе можна есці толькі са смятанай, ну, з дранікамі, ну, неяк такая, карацей. Ну, з дранікамі мы разабраліся. Дакладней, мы разабраліся, што мы не разабраліся ні халеры з дранікамі. Хто як можа, так і гатуйце. Вернемся, ужо скрозь чырвонай стужкай, скрозь усе нашы апошнія, ўжо ў трэцяе відэа перакачавала тэма з аўтамабілямі. А, боже мой. Да, яна ўсё ніяк не скончыцца. Мне падаецца, што нікому асабліва гэта ўжо не цікава, ўжо ўсе забыліся, што там, якая была перадумова ўсяго гэтага. Все, тады я не буду нічога гаварыць. Просто скажу, што Віталій Крыпанов напісаў, што ўсё ж машына можа крыху ехаць, але гэта не так шмат і не 20, і ты чалавека хутчэй за ўсё не саб'еш. Калі нават не заціснеш тормоз і машына на аўтамаце сама паедзе наперад, нікога ты хутчэй за ўсё нікому ты не зробіш нічога кепскага. Вось, пяройдзем да KCD 2, мы шмат абмяркоўвалі ў мінулы раз і гаварылі пра паламаны баланс, пра вось гэта ўсё. І як правильно прачытаць, Нік Скогвоктер, хай будзе так, да, Скогвоктер, прапанаваў такі варыянт, што лепшым выхадам, напэўна, будзе, калі ў нас ўсё ж такі гульня пра рэалізм, дадаць той самы рэалізм у тым, што герой не зможа шмат з сабой рэчаў цягаць. Сапраўды, у кейсідзе ты можаш проста такі гардэроб з сабой цягаць. Хто не разумее, гэта пра Kingdom Come Deliverance 2 ідзе размова. Ты там можаш сапраўды, ну, тыпу, як інтэндант невялікай арміі, цягаеш з сабой па 10 даспехаў, па гэтых самых, па 5 пар штаноў, абутку гэтага ўсяго. Таму, канешне, калі абмежаваць на чалавека 78 кілаграм, якіх пакінуць, хаця бы дадаткова па-за тваім рыштункам, то гэта, канешне, можа моцна выправіць пытанні і праблемы з лутам і з тым, што ты з бойкі можаш прыцягнуць 50 камплектаў брані, гэта ўсё прадаць і зарабіцца мільярдэрам. Але, канешне, гэта нікога не спыніць, і калі ты захочаш зарабіць грошы, ты проста замест таго, каб адзін раз прыцягнуць гэты лут у вёску і прадаць, ты просто будешь 5 разоў туды назад бегаць, каб бы ўсё гэта прадаць, і гэта увогуле можа ператварыцца на нейкі страшны лутер-шутер, лутер ролевую гульню.
Да, лутаманію гэта сапраўды можа быць страшна. Каментар, які мяне вельмі павесяліў. Ну, это сапраўды, тыпу, мы ж абмяркоўвалі гэты ўсе ФСРы, разглядалі на прыкладзе Space Marine 2, як там шпілі у далечыні там моцна адрозніваюцца, не адрозніваюцца там дэталізацыя прамалёўкі, і чалавек піша каментарый, што седзячы на хутары глядзеў у 144p наша відэа, таксама намагаўся разам з намі разглядзець розніцу ў версіях гэтых самых ФСРаў. Я уявіў, як ён сядзіць такі, вочы гэтыя сплюшчы, такі намагаецца ў гэтыя 144 зразумець, дзе, пра якія шпілі гэтыя. Ну, добра, калі ён там увогуле нас можа адрозніць, дзе я сяджу, а дзе ты, а там пра нейкія шпілі. А вось і каментарый, у якім мы цябе, Віталь, злавілі. Мы цябе злавілі на тым, што ты не разбірайся, ты, карацей, ні ў чым. Ты просто робіш выгляд, што ты разбіраешся. Я нават, калі шчыра, нават не памятаю, пра што ідзе гаворка. Ну, я спадзяюся, чалавек, які пісаў гэты каментар, ён яго не прыдумаў тэму ў галаве, і не ў сваёй галаве, ён з табой на гэту тэму спрачаўся. Значыць, Brave браузер. Ты гаварыў пра такія? Ну так, я узгадваў Brave як адзін з браўзераў, які яшчэ некаторы час зможа працаваць са сваім уласным адблокерам, які ёсць там, здаецца, убудаваны. Карацей, не будзе той праблемы, якая зараз ёсць з усімі астатнімі браўзерамі на базе Chrome, дзе адблокеры моцна зараз прыціскаюць, і не застанецца, лічы, што ніякага шмат больш-менш эфектыўнага адблокера, і Brave у гэтым сэнсе яшчэ некаторы час працяне. І там мне заўважылі, ну, я тады сказаў, што Brave хутчэй за ўсё нейкі кітайскі браўзер, мне сказалі, што гэта не кітайцы, гэта адзін з стваральнікаў Brave Soft, стваральнік JS, то бок, відаць, JavaScript, мовы праграмавання, і адзін з заснавальнікаў Mozilla. Brave таксама гэта open-source браузер, таму наконт бяспечнасці, як і з усімі open-sourceамі. А вось наконт блокіроўкі у Brave убудаваны адблокер, але я не ведаю, піша спадар Default, ці закране маніфест 3 гэтую магчымасць. Здаецца, што так. Пакуль карыстаюся, працуе, ўсё ок. Ну, і пра паходжанне Brave браузера я сапраўды не ведаю, таму што з-за яго лагатыпа мне заўсёды падавалася, што гэта штосьці кітайскае. Але... Там чырвоная і зорка, там што там? Не, там нейкі леў, здаецца. Серп і молот. Штосьці такое. Вось, у гісторыю гэтага браузера я ніколі асабліва не ўнікаў. Вось. Пэўна, гэта ўсё, што па каментарыях яшчэ адзін, там невялічкі пра кодыкі, таксама мы згадвалі кодыкі, і ў асноўным зразумела, што ўсе карыстаюцца гэты H264. Я гаварыў, што ёсць яшчэ 265, ён больш сучасны, і вось у каментарыях я сам ім карыстаюся для таго, каб заліць відэа ў YouTube, я выкарыстоўваю 265 ўжо. Вось, і у каментарах пісалі, што ён дазваляе выкарыстоўваць ніжэйшы бітрэйт і атрымліваць тую самую якасць, што і 264 з большым бітрэйтам, але ж не ўсе прылады яго падтрымліваюць, як і AV1. А так, канешне, 265 для стрымінга быў бы топ. Хто моцна у тэме не разбіраецца, просто на пальцах скажу, што бітрэйт у першую чаргу ўплывае на якасць і на вагу вашага відэа. То бок вы можете зрабіць відэа, выпусціць сваім, там, адманціраваць у Full HD ці 720 ці нават 2К з аднолькавым бітрэйтам, яны, па сутнасці, яно будзе важыць аднолькава. Вось, але вы, як толькі вы падвышаеце бітрейт, то бок якасць відэа, там гэта як так, поток якасці ў секунду, ці неяк так там это ўсё называецца, то, зразумела, вага адразу вельмі моцна расце. І калі на малых відэа гэта не праблема, калі ты робіш 4К у высокай раздзяляльнасці для вялікіх там якіх-небудзь, для вялікіх манітораў, і каб там якасці нельга было згубіць ніводнага пікселя, там вага файла можа быць ужо касмічная. І вось гэта розніца паміж 265 і 264 кодыкам, яна можа вас добра выратаваць у гэты, ну, калі, зразумела, вы ці працуеце, ці датычны да гэтай тэмы. Вось, ну, в прынцыпе, так. Цяпер усё. Цяпер, пэўна, па каментарыях у нас і ўсё. Вось гэта 54-й выпуск Відзіка. Усім прывітанне, з вами у віртуальнай студыі Рудзі і Віталь. Ты рэкламуеш сёння энергетык.
Боже мой. Контракт, нам писали, что в минулый раз у нас был рекламный контракт с Кока-Колой, и он доўжыўся целый один выпуск. Сегодня у нас рекламный контракт с этими, с энергетичными напоями. А цікаво, их же нельга, напевно, рекламовать. Ці можна? Не ведаю. Их же продают 18+, напевно, и на рекламу так само есть некие обмежения. Ну, вось, зараз мы карцей еще Ну нарвемся все, вось нас и закрыют. Про энергетики. Ну, Будзе ухилялись шкада. от того, как закрыли, и спалились на энергетиках. Вось, Не ты давно чакала. энергетики п'еш увогуле? Я вельмі рэдка. Ну, слухай, не ў нашым узросце, і не з нашай нервовай сістэмай піць энергетыкі. Ты хутчэй замест таго, каб атрымаць энергію, атрымаеш панічную атаку і тахікардыю. Так што такая справа. Я хацеў взять колу, але я думаю, яна просто такі шипучка, яна такая, ведаеш, паскудства такое. Іншы раз так хочется вот гэтай гадасці папіць. Аж не магу, аж морда баліць. Ну, сапраўды, ты вось так пра ўзрост узгадаў. Мяне, я не ведаю, я апошнія 2 тыдні некая, ці то ў мяне карона, ці што, але апошнія 2 тыдні у мяне бліжэй да вечара пачынае падымацца тэмпература, асабліва гэта заўважна на выхадных, што дзесьці там пад канец працоўнага дня, умоўна там у 7, у 5, у 6, у 7, у мяне падымаецца тэмпература там 37,2, 37,3, 37, штосьці такое. Я ўжо запорхаўся з гэтым усім. Ну, гэта вельмі накладвае свой адбітак на увогуле на стан, на актыўнасць, да, на стан, на тое, што ты можаш і хочаш рабіць. І гэта ўсё зараз робіцца праз нейкую сілу. І каб патрапіць да доктара, да врача, каб зрабіць яшчэ нейкія аналізы, дык гэта ўвогуле тут, не ведаю, хутчэй памрэш, чым за тыдзень-два ты гэта ўсё зробіш. Я так пакуль што думаю, можа само пройдзе. Спадзяюся, што гэта карона, яна зараз вось так уціхую, это ціхае цячэнне так і скончыцца, але пакуль што з гэтым не атрымалася неяк сабе парадзіць. Вось, давай, пэўна, перайдзем адразу да Джастын навіны, умоўна, навіны апошніх гадзінаў, калі вы будзеце гэта глядзець, гэты выпуск відзіка, то, пэўна, ўжо пройдзе даволі шмат часу. Для вас я б хацеў ўсё ж такі закрануць My Snake Solid Это трейлер. не што 18+? Так. Не трэба нам тое снейкі, спакойна. Мне вельмі спадабаўся топавы камент, які зараз набраў 11 000 лайкаў пад гэтым відэа, што My Snake Solid, мой змей зацвярдзеў. Перакласці. Зразумела ж, гэта спасылка на Solid Snake з Metal Gear ці Gear. Я заўсёды ўсё жыццё называў Metal Gear, Top Gear і ўсё такое, а потым зразумеў, што кажу як сялюк з вёскі, трэба. Ну так, она ж падаецца, я зразу успомню, што ёсць жа кантора Gearbox, распрацоўшчыкі, она ж чытаецца як нешта там Gearbox увогуле. Ну, тыпу, пэўна, ні Gear, ні халеры. Вось, карацей, выйшаў... Gearboxам некаторых дзяцей называюць, якія вялікія. Іх на браму звычайна яшчэ ставяць. Выйшаў новы трэйлер сіквела Death Stranding On The Beach з падзагалоўкам Death Stranding 2 On The Beach, у якім, ну, ты ўжо больш падрабязней пра яго раскажаш і расказаў у навінах, якія выйшлі ў аўторак ранкам. Таму, хто прапусціў, калі ласка, зайдзіце на відзіка, шукайце навіны і паглядзіце уважлівей. Карацей, другі трэйлер, у якім нам стала вядома пра дату рэліза, што рэліз адбудзецца 26 чэрвеня, калі я не памыляюся. Так. Выключна на PlayStation 5, то бок на ПК мы некаторы час, я лічу, што гэта, пэўна, будзе да года, толькі наступным годзе мы ўбачым на ПК гэтую гульню. І 26 чэрвеня PS5, а перад заказы, здаецца, 17 красавіка ці красавіка, да.
здаецца красавіка ўсё ж такі. Ну, Тут уже улічваеш, што мы ўсё роўна не набудзем, таму што ў нас няма PlayStation, нам якая розніца ў красавік, сакавік уже да лямпачкі. Так, я адгледзеў гэты трэйлер і у мяне такая ностальгія ўзнікла па першай частцы Death Stranding, па гэтай музычцы, па гэтым бадзянням, па такім нейкім часам пустынным, часам вельмі холодным, але такім прыцягвальным гэтым пейзажам, краявідам, якія ты заўсёды бачыш у Death Stranding 1, што неяк мне захацелася яе зноў перапрайсці. Ты, здаецца, не так даўно яе праходзіў. Таму што я рабіў гэта на рэлізе на PS4 звычайнай, і тады я яшчэ ўразіўся. А зараз думаю, што на ПК гэта зусім другі досвед, нашмат больш такі сучасны. Ну, магчыма, тым больш, што на ПК наша выйшла ўжо як дайрэктар кат, як рэжысёрская версія. І палепшаная, як там. Конечно, это ўсё жарты пра бета-тэст, што яна прайшла на кансолі. Дарэчы, на мінулым рэлізе 7 месяцаў была розніца паміж кансольным і ПК-рэлізам. Так што... Сур'ёзна, 7 месяцаў? Да, так 7 месяцаў. Да, яна там нешта з лістапада па... Нешта там перад летам яна выйшла. Карацей, 7 месяцаў я лічыў. І так што ўсё можа быць, што можа пры нейкім можа быць, пад якое раство нам выкаціць яшчэ. Ну, слухай, улічваючы, што хутчэй за ўсё з вялікай верагоднасцю напрыканцы года мы атрымаем GTA 6, то там... тады не. Так, ёсць верагоднасць, што проста... усе рэлізы, якія маглі выходзіць у гэты час, там нічога больш не выйдзе, апроч... Там просто выжжаная зямля будзе. Там нічого, там нават і ні інды, ніхто, там ні патчы, ні абнаўлення, ніхто нічого не будзе рабіць. Просто все такія, бяру, за свой рахунак бяры в отпуск на 3 месяцы, уся просто эта самая індустрыя разыдзецца. Але з іншага боку, улічваючы, што пэўна і GTA 6 першы час, некаторы час можа быць выключна эксклюзівам кансоляў, то ну, магчыма, для ПК выпусціць гэта ўсё ж такі мае нейкі сэнс. Ну, будзем спадзявацца, што пабачым яшчэ на ПК ў гэтым годзе Death Stranding, але я ўсё ж такі стаўлю хутчэй на нейкі наступны год, на якую-небудзь вясну. Не ведаю, як гэта ўсё будзе. І па тым, што я пабачыў, зразумела, тут вельмі шмат неяк палепшылася, здаецца, і баёўка, якая зараз, якую прадэманстравалі, і выглядае ўсё нашмат больш, не ведаю, неяк маштабней. Гэтыя бясконцыя масівы гораў, праз якія, пэўна, Сэму прыйдзецца хадзіць. І тая колькасць, я упэўнены, што там проста, пэўна, дзясяткамі гадзін можна лічыць усе гэтыя кат-сцэны, якія будуць прысутнічаць у гульні. І, пэўна, палова самой гульні гэта будуць, пэўна, нейкія кат-сцэны. Вось, і углядаючыся ва ўсё гэта, што тут адбываецца, я, зразумела, злавіў фідбэкі ад першых трэйлераў Death Stranding першай часткі, калі было ні чарта не зразумела, што ўвогуле робіцца, пра што гэта будзе гульня, што тут увогуле за вось гэта вар'яцтва японскае тварыцца. І мне ўзгадаліся адразу ж усе гэтыя японскія РПГ-хі тыпу Final Fantasy. Я нядаўна, месяц таму ці 2 месяцы таму прайшоў Final Fantasy 7 ремейк, і вось гэта вар'яцтва, якое там адбывалася, для мяне таксама было такім крыху флешбэкам туды. Ну, зразумела, што тут узровень вар'яцтва ён нашмат большы, цікавейшы, і, пэўна, ўсё ў стылі Кадзімы. Будзем вельмі чакаць. Спадзяемся, што нейкіх спойлераў ўсё ж такі удасца пазбегнуць, калі выйдзе гульня выключна для кансольчыкаў гэтым летам. Гэты момант для мяне быў такі, калі ён цалаваўся, такі ай-яй-яй-яй-яй. А яшчэ ж дзіця ў іх Лу, ну не іх дзіця, ну ў сэнсе Сэм же таксама як бы, ну, лічыць за сваю як бы дачку, і гэта ж там у трэйлер паказвае, што яна яе бароніць і бяжыць з ёю. Так што а ты зацані фізіку насоў, наколькі насы тут распрацаваны. Ну. Вось, бачыш?
Опа. Опа! Дзе ты такое, у якой гульні яшчэ такое бачыў? Ты сабе ўяві, насамрэч, Кадзіма прымушаў супрацоўнікаў цалавацца перад ім, і ён так глядзеў так шчыльна, знаеш, так, набліжаўся і глядзеў, як іх насы труцца адно об адно. Фу, яшчэ там таксама цалавацца хацеў. Гэта дзядзька. Фетыш. Пэўна, нейкі фетыш. Вось, то бок, гэта кораценька, што мы хацелі вам сказаць. Усе чакаем. Зразумела, што ПК шляхта, на жаль, зноўку ў пралёце на некаторы час. Ну, дачакаемся, нічога страшнага. Не першы і не апошні раз. Можна будзе, пэўна, не ведаю, летам не так шмат рэлізаў адбываецца, таму можна будзе знайсці час, каб перапрайсці першую частку. Магчыма, гэта таго вартае. Да, там яшчэ такі момант, што просто вы ж не думаеце, што Кадзіма такі просто захацеў і зарабіў ці прадаўся за брудныя японскія долары. І таму яна робіцца эксклюзівам. Там же даволі такая заблытаная, ну не той каб супер заблытана, але ж усё ж такі гісторыя таго, як Кадзіма ствараў сваю вось гэту незалежную Кадзіма Продакшн. Вось, і што якраз такі Sony дапамагла яму ў той час, так. Як бы сказаць, узяла пад сваё цёплае крылышка, калі ён ці то ён там з крыкамі, ці то ён там бразгаў посудам, калі хадзіў з гэтых канамішын, там дзе ён там канаміш працаваў. Вось, ругаўся, ён там лаяўся з імі, не лаяўся. Карацей, сам факт таго, што Sony яго, так бы мовіць, дала карт-бланш і на сваю кантору і дала магчымасць і час, і каб ён займаўся, вось, працаваў. Таму не дзіўна, што гульня ўсё ж такі мае нейкі прыярытэты і эксклюзіўнасць на PlayStation. Так, добра, давай пераходзіць больш да нашага загадзя запісанага спісу шоу-ноутаў. На мінулым тыдні мы вам расказвалі пра тое, што кампанія AMD прадставіла свае новыя відэакарткі RX 9070 і RX 9070 XT, якія павінны быць канкурэнтамі для RTX 5070 і RTX 5070 Ti. Тады мы нагадалі, што трэба дачакацца нейкіх першых аглядаў, таму што відэакарткі выйшлі прыкладна ў адзін і той жа час. Зразумела, што трэба паглядзець, як яны суадносяцца па сваёй прадукцыйнасці, энергаэфектыўнасці. Па цане ўжо было вядома, што відэакарткі AMD яны будуць таннейшыя, там на $150 у некаторых выпадках, а ўлічваючы, што відэакарткі NVIDIA даволі цяжка увогуле у гэтым самым жывой прыродзе, у натуральным асяроддзі знайсці па рэкамендаванай цане, непасрэдна па той, па якой NVIDIA сама піша, улічваюць там, да прыкладу, 570 Ti павінна каштаваць $750, але там менш, чым за 950 яе немагчыма знайсці ў свабодным продажы. Вось, пачалі з'яўляцца усялякага кшталту параўнанні, агляды. Тут зараз мы глядзім на Gamer Nexus, тое, што ён дэманструе, і бачым, што, ну, зразумела, у розных іграх, у гульнях па-рознаму, але сваё месца AMD-шная RX 9070 XT, якая каштуе там $600, яна займае 10 паміж 3090 Ti і паміж RTX 4080 Founders Edition. Такая даволі добрая пазіцыя, прыкладна. Зразумела ж, яна ўсё ж такі адстае ад 5070 Ti, але цаной гэта ўсё апраўдваецца. У большасці гульняў без трасіроўкі прамянёў 970 XT і RTX 5070 Ti дэманструюць вельмі блізкую прадукцыйнасць з розніцай у межах 6%. Цікава, што ў некаторых гульнях, такіх як Dragon's Dogma 2, новая карта AMD дасягае 95% прадукцыйнасці 5070 Ti, але аказваецца у 80%, трымае ў сабе умоўна 80% ад яе кошту.
Гэта можа стаць значным аргументам для спажыўцоў, асабліва ў святле праблем NVIDIA з вось гэтай дастаўкай і цэнаўтварэнняў новых мадэляў серыі RTX 50. Галоўнае тое, што прадукцыйнасць растэрызацыі у новай відэакарткі AMD, вось гэтай 9070 XT старэйшай мадэлі, яна на ўзроўні 5070 Ti у большасці гульняў, а ў некаторых нават яе перавышае. Што тычыцца трасіроўкі прамянёў, яна значна палепшана ў параўнанні з папярэднім пакаленнем AMD, але ўсё яшчэ саступае NVIDIA ў цяжкіх сцэнах. То бок тут NVIDIA з трасіроўкай трымае марку, яе пераплюнуць не атрымалася. Калі вам важная гэта трасіроўка ў гульнях, то пэўна прыйдзецца глядзець у бок NVIDIA. Што тычыцца аб'ёму відэапамяці, у 9070 XT яе 16 гигабайт, і гэтыя 16 гигабайт у параўнанні з 5070 Ti, дзе, здаецца, 12 гигабайт, гэтыя 16 даюць перавагу ў гульнях з высокімі патрабаваннямі да VRAM. Па энергаэфектыўнасці новая топавая відэакартка AMD саступае картам NVIDIA, але AMD правільна засяродзілася на прадукцыйнасці. Так, крыху не такая энергаэфектыўная, але вось параўноўваючы гэтую прадукцыйнасць у цэлым норм. Можна гуляць, можна купляць. І улічваючы вось гэту розніцу у рэкамендаваных цэнах 600 супраць 750, то зразумела, што гэта даволі прывабная картка за тую прадукцыйнасць, якую яна дэманструе. Аналітыкі мяркуюць, што пастаўкі AMD Radeon RX 9070 XT будуць большымі, чым у серыі ад NVIDIA, але існуе рызыка павышэння цэн з-за скальпераў. Тых, хто проста ў першыя гадзіны з дапамогай усялякіх ботаў, алгарытмаў скупляюць усе даступныя відэакарткі ў магазинах, а потым на якіх-небудзь eBay перапрадаюць іх з сваёй нацэнкай 10, 20, 30% у залежнасці ад сваёй жарсці, ад свайго вось гэтага. Няўжо мы гаворым пра такія колькасці адгружаных картак, што іх магчыма усе выкупіць? Ну, там можа быць даходзіць, ведаеш, да адзін магаз які-небудзь, якога на складзе ўсяго там 30, 40, 100 відэакартак. Яны ж такім чынам распаўсюджваюцца. Не так, што табе завесілі там бясконцую колькасць гэтых відэакартак. А тое, што ў цябе ёсць на складах, гэта даволі хутка скальперы могуць выкупіць, улічваючы, што ўсё ж такі не так шмат гэтых відэакартак у першай вось гэтай адгрузцы, як хацелася б. Сітуацыя чымсьці нагадвае тую, якая была з PlayStation 5 на старце продажаў, калі таксама у свабоднай продажы практычна нельга было знайсці відэакартку па той цане, па якой яе хацела прадаваць Sony. Па выніку па гэтай цане купіць было вялікім шчасцем. Не, я проста ў гэтай мы жывем у той рэальнасці, у якой гэта не ў першы раз. Ну так. У якой гэта настолькі не ў першы раз, што калі б я быў вытворцам картак, я бы, напэўна, такі я бы закладваў у распрацоўку, у складскія запасы ідэю таго, што 30-40% зрэжуць гэтыя скальперы. Я бы, напэўна, вырабляў бы збольш, каб зразумела, што любая крама, любы інтэрнэт-крама, якой гэтыя скальперы ўсё скупілі за дзень, з вялікім задавальненнем прыме наступную партыю гэтых жа відэакартак, якую я як стваральнік я бы падрыхтаваў, напэўна. Яны не могуць, па-першае, быць упэўненымі, што калі ты вырабіш больш, то гэта больш прадасца. Не факт, што так адбудзецца. Па-другое, пэўна, не хапае нейкіх прадукцыйных гэтых магутнасцяў, каб вырабіць з вялікім запасам гэтых відэакартак. А па-трэцяе, для цябе што галоўнае? Галоўнае прадаць, а калі не спадае гэты інтарэс, прадавай
Ну табе пофігу ці купяць гэта скальперы ці купяць гэта рэальныя нейкія пакупнікі галоўна Я не думаю что першую парту гэта так працуе таму что ты ўсё роўна ты ж ведаеш для каго гэта і ты ж ну як бы знаходзішся як вырабнік знаходзішся заўсёды ў кантакце з па сутнасці сваімі прамымі пакупнікамі ты заўсёды знаходзішся з імі ў інтэрнэце ну як бы так тлумач что ты ж не сам па сабе іх робіш а там напляваць то бок ты ж таксама ну карацей калі б я быў вырабніком ну я бы 100% я бы звянуў раздаваў бы бясплатна ездзіў бы у кабрыолеце так сядзі так вот раскидываў бы просто на дарогу бярыце людзі забірайце ну типа я ж разумею просто что у гэты момант можаш зарабляць это ж не азначае что ты вось зарабі болей і не зарабляй не зрабі болей зарабляй хай скальперы скупяць а ты потым яшчэ вывалі яшчэ сваі і скальперам яшчэ абламаеш усё таму што вываліў яшчэ да халеры картак у продаж карацей для мяне застаецца ўсё роўна пытаннем чаму гэтым не карыстаюцца тыпу у іх настолькі сапраўды нізкая магутнасць вытворчасці ну заводская нейкая ну яна абмежаваная направду яна абмежаваная зразумела яна вядомая на абмежавана зразумела что там не па это 1 мільён картак гатовы яшчэ 400 мільёнаў на падыходзе да ну тыпу ёсць нейкі там один завод два заводы там некія ёсць там пасутачная норма выпрацоўкі картак ну тыпу ты рэлізіш ты ведаеш уже 10 гадоў што адбываецца адная і тая жа матка боска гісторыя з гэтымі рэлізамі кожны раз адна і тая ж гісторыя ну трэба мне здаецца уже пачынаць крыху рыхтавацца да такога і я заўсёды гэта ці гэта наўмысна зроблена для таго каб падаграваць інтарэс тыпу давайте зробім меней яны будуць думаць што яна супер е ўсе раскупілі і ўсе будуць хацець яшчэ болей тыпу створым штучны дэфіцыт і на гэтым мы зробім сабе імя Магчыма гэта такая логіка не я не думаю что тут з гэтым іменем звязана тому что для такіх кампаній першачарговая гэта твае фінансавыя справаздачы дзе будзе напісана як мага больш праданых копійніка твайго тавара і як большая колькасць прыбытку які ты зрабіў тому что гэта інвестараў падабаецца інвестарам а не тое якое у цябе там імя і што тваіх відэакартак не хапіла ты абасраўся не змог больш увогуле што ты за такі прадавец калі не змог прадаць больш карацей добра давай гэта апусцім тому что мы ўсю гэтую ланцужок паставак як ён працуе дзе там чаму не могуць вырабляць больш пэўна не ведаем до конца давай яшчэ крыху скажам про RX 9070 гэта малодшая мадэль якая павінна канкурыраваць з 5070 не TI а звычайнай 5070 і пра яго расказваюць што новы графічны працэсар RX 9070 дэманструе выдатную энергаэфектыўнасць становячыся адным з самых эфектыўных GPU на рынку пры рэкамендаванай цане ў $550 усяго на 9% танней за мадэль XT карта прапануе выдатны баланс паміж прадукцыйнасцю і энергаспажываннем яна спажывае значна менш энергіі ў параўнанні з 9070 XT то бок старэйшай мадэлью AMD відэакартак але захоўвае большую частку яе прадукцыйнасці што робіць яе вельмі прывабным выбарам для гульцоў якія клапоцяцца пра энергаэфектыўнасць галоўнае у параўнанні з 9070 XT гэта старэйшая мадэль яна прыкладна на 9-16% больш прадуктыўная у 4К і 1440p тыповая розніца складае прыкладна 11-13% паміж вось этой малодшай мадэлью і старэйшай мадэлью відэакарткай у параўнанні з RTX 5070 канкурэнт ад AMD апярэджвае NVIDIA на прыкладна у некаторых задачах да 18% у залежнасці ад гульні пры 4К без трасіроўкі прамянёў што тычыцца трасіроўкі прамянёў тут перамагае RTX 5070 у некаторых гульнях напрыклад у той же Dragon's Dogma 2 дзе розніца дасягае 15% у кіберпанку да прыкладу там пры гэтай уключанай трасіроўцы прамянёў
розніца дасягае 6-7% паміж 50-70 і 90-70 этой звычайнай. Энергаэфектыўнасць, як я ўжо сказаў, тут у яе выдатныя паказчыкі прадукцыйнасці на ват, і гэта вось называюць яе лідарам адным з лідараў у гэтай катэгорыі відэакартак. Цана у $550 рэкамендаваная цана. Зразумела, што таксама як там будзе па выніку ў продажы, ці зможаце вы знайсці і пабачыць гэтую цану, далёка не факт. $550 вельмі прывабная. Гэта выдатны выбар для тых, хто шукае энергаэфектыўную відэакартку з высокай прадукцыйнасцю. Нягледзячы на тое, што мадэль XT прапануе на 9-13% лепшую прадукцыйнасць, базавая мадэль забяспечвае выдатны досвед гульні ў 4К і 1440p за свае $550. Аналітыкі адзначаюць, што RTX 5070 відэакартка ад NVIDIA фактычна страчвае сваю прывабнасць на фоне новых прапаноў ад AMD, пакідаючы спажыўцам выбар паміж дзвюма мадэлямі AMD. То бок тыя, хто разлічваў купляць 5070 звычайную RTX ад NVIDIA, яны хутчэй павінны глядзець на вось гэтыя две новыя відэакарткі ад AMD, таму што ці энергаэфектыўней яны аказваюцца і прадукцыйнасць на ват большая, ну і па цане, зразумела ж, яны больш прывабнымі аказваюцца. Што яшчэ цікавае? У гэтых відэакартках, якія пабудаваны на архітэктуры RDNA 4, дэбютавала новая тэхналогія FSR 4. Раней у AMD была FSR 3.1. Гэта генерацыя кадраў, не генерацыя кадраў, гэта як-то адбудова з малой раздзяляльнасці карцінку. Ну так, адным словам, апскейлер. Все так. Вось, эксперты з Digital Foundry, калі атрымалі гэтыя відэакарткі, яны правялі тэсты гэтай новай тэхналогіі FSR 4. Эксперт Digital Foundry Алекс Баталія правёў першае дэталёвае тэставанне новай тэхналогіі. Паважаны чалавек, ад сябе адзначу. Ну, пэўна, не ведаю асабіста з ім не. Не, ну я просто што часта звяртаюся да тэкстаў пра Digital Foundry, і вось ён, не ведаю, ці яна, гэта можа не зусім ён. Не, ён. Балатрыя, ён, часта ўзнікае гэта прозвішча. Баталія. Балатрыя. Это ж, это я ўчора Балатро убачыў Xbox у Game Pass далі, я такі сядзеў, глядзеў, і такі не. Не, напэўна, пакуль рана. Вось, Алекс Баталія адзначае, што AMD зрабіла велізарны крок наперад у параўнанні з тэхналогіяй FSR 3, выпраўляючы практычна ўсе яе візуальныя недахопы. Тым не менш, параўнанне з DLSS 4, якая дэбютавала на новых відэакартках NVIDIA, па-ранейшаму паказвае перавагу апошняй тэхналогіі, асабліва ў захаванні дэталяў і стабільнасці выявы пры хуткім руху. Ну, то бок тут можна заўважыць, наколькі вялікая розніца, асабліва ў такім рухаючыхся аб'ектах паміж FSR 3.1, якая была просто жахлівай тэхналогіяй, і з-за якой вельмі моцна AMD прайгравала NVIDIA, зараз стала крыху лепш у параўнанні з FSR 3. Як я ўжо сказаў, новая версія FSR, яна выпраўляе амаль усе праблемы папярэдняй тэхналогіі, асабліва што тычыцца апрацоўкі празрыстых паверхняў, вады і часціц. Але яна аказваецца на 8% марудней пры 4К раздзяляльнасці. То бок FSR 3 і FSR 4 у 4К тая тэхналогія, якая навейшая, яна будзе на 8% горш працаваць, прытым яна будзе
дэманстраваць лепшую карцінку. Тут я не не ўпэўнены, ці заўважны для вас гэты гостынг, які прысутнічаў, да прыкладу, які страшны. Просто гэтым немагчыма было карыстацца. Вось тут, калі прыгледзецца, пэўна, гэты гостынг павінен быць вам бачны. Это страшное размыцце каля межаў аб'ектаў. Гэта немагчыма. Гэта было... Дарэчы, дзякую, што ты сказаў, што это называецца гостынг. Я успомніў, што вось такая была вялікая праблема, дарэчы, у мяне ў Кейсиді 2. Ёсць, так, сустракаецца такая херня. Я не зразумеў чаму, таму што я, здаецца, павыключаў усю гэтую херню, але глыбока у налады ўсё ж такі не занураўся. Ну там это дакладна ёсць, я заўважу, асабліва на фоне вады гэта ўсё будзе там бачна, там калі ад дрэва там, например, галінка вісіць над вадой, ажно бачна, што за галінкай нібыта іншы зусім фон. Ну там, конечно, такое ёсць такое. Вось, у параўнанні з... Так, FSR4 забяспечвае лепшую дэталізацыю, кантрастнасць і значна паляпшае згладжванне, асабліва па краях аб'ектаў, што мы зараз таксама можам назіраць. У параўнанні з DLSS 3 папярэдняй тэхналогіі NVIDIA, FSR4 пераўзыходзіць гэтую старую мадэль у стабільнасці выявы і лепш апрацоўвае нерухомыя і марудна-рухомыя аб'екты. У параўнанні з DLSS 4 навейшая трансформерная мадэль NVIDIA захоўвае больш дэталяў і дэманструе менш артефактаў як пры марудным, так і пры хуткім руху. Што тычыцца прадукцыйнасці, на RX 9070 XT тэхналогія FSR4 паказала на 20% ніжэйшую прадукцыйнасць у параўнанні з DLSS 4 на RTX 5070 Ti і на 5% ніжэй за... чакай, гэта з DLSS... Не, гэта з новай... Не, чакай, карацей, заблытаўся. FSR4, карацей, апынулася на 20, ад 5 до 20% менш прадукцыйнай у вось гэтых тэхналогій, але просто ты паглядзі, у якое месіва... Якая розніца. Так, пераўтваралася карцінка вось у дынаміцы, у руху. Это FSR 3.1 злева, вось тут FSR 4, ну, значна лепш. Ну, злева выглядае, тыпу, я мастак, я так бачу. Это злева Моне, справа Мане. Мане, да. Пра што гаворка, так. Вось, ну і тут просто як зямля і неба, гэта наколькі, ну, можна толькі пахваліць за той прагрэс, якога ўдалося дабіцца ўсё ж такі з FSR4. Гэта нашмат лепш выглядае, чым было раней. Вось, якая выснова з усяго гэтага? AMD дасягнула значнага прагрэсу ў тэхналогіях маштабавання з выпускам сваёй FSR4 і новых відэакартак RDNA 4. Як адзначыў Алекс Баталія, новая тэхналогія проста знішчае FSR3 па якасці выявы і ў некаторых выпадках нават перавышае старую версію DLSS. Тым не менш, DLSS 4 з яго прасунутай трансформернай мадэллю, даступнай на ўсіх RTX відэакартках, застаецца лепшым рашэннем для паляпшэння выявы. Эксперты адзначаюць, што хоць AMD яшчэ не дагнала NVIDIA ў гэтай галіне, уладальнікі відэакарт на базе RDNA 4 атрымаюць выдатны досвед з новай тэхналогіяй FSR4. То бок, за тыя грошы, якія прапаноўвае AMD за свае відэакарткі, у прынцыпе, пойдзе. Гэта ўжо не так страшна, не так кідаецца ў вочы, як было раней. І зразумела ж, крыху адстае ад DLSS, які ёсць у відэакартках NVIDIA, але... Гэта ўжо не тая розніца, праз якую ты будзеш пераймацца, ну, тыпу, напружвацца моцна. Ну так, у некаторых момантах, дарэчы, FSR4 нават большую дэталізацыю захоўвае. Тут ось, я не ведаю, бачыце ці не, такія лесвіца на гэтым, на тэкстуры вось гэтага кожанага нейкага выраба. Тут гэтая лесвіца знікла на DLSS 4, прытым з'явілася
больш, як мне падаецца, заўважная лесвіца менавіта па краях аб'екта вось гэтага ў чорным кругу, але тут я это называется мастацкі фільм спиздили лесвіцу. Вось, карацей, гэта пэўна ўсё, на што я хацеў звярнуць увагу. Відэакарткі AMD атрымаліся добрымі, асабліва за сваю цану, калі атрымаецца іх за гэтую цану знайсці. Будзем спадзявацца, што ў продажы іх сапраўды будзе шмат. AMD зможа нарасціць іх выпуск і выпуск непасрэдна чыпоў, таму што там жа гэтыя усякія партнёры па праўдзе робяць па выніку відэакарткі, свае відэакарткі на аснове чыпоў AMD. Вось, будзем спадзявацца, што праблемаў з іх даступнасцю не будзе, і AMD зможа заваяваць нейкі сваё месца пад сонцам на гэтым самым. Ну бачыш, тут вось гэта быў 4К DLSS старая CNN мадэль, і тут не было вось этой лесвіцы на выбары. У FSR 4 яна ёсць, і ўжо ў новай мадэлі трансформер этой мадэлі ад NVIDIA яна таксама ёсць. Ну, то бок няблага атрымаецца у параўнанні з папярэдніцай NVIDIA і ў параўнанні нават з існуючай мадэллю. Канешне, зразумела, што ў новай нашмат больш дэтальней і крыспі сама гэтая карцінка, выява па выніку застаецца. Вось, гэта пэўна ўсё, што я хацеў сказаць пра AMD, пра іх новыя відэакарткі. Давайте рухацца далей. Ты хацеў штосьці расказаць пра новую Xbox, якая будзе не кансоллю. Так. Ну гэта зноў жа пытанне да таго, што будзе з гэтымі клятымі Xboxамі і да якой ручкі давялі фірму гэтыя самыя менеджеры. Значит, ну, трэба згадаць, што калі хто там шмат чытае якія гэтыя гульнявыя навіны, што апошнім часам усё часцей вось з'яўляюцца нейкія шуткі, нібыта распрацоўшчыкі нейкія ўжо там рыхтуюцца і пачынаюць падрыхтоўвацца да выпускаў гульняў для наступнай Xbox. Вось. І часцей за ўсё ў цэнтры размоў на гэту тэму аказваецца якраз таки Call of Duty, якая, як вядома, ўжо разам з Activision належыць Microsoft. Вось, яна новая Call of Duty павінна стартаваць у 26-м годзе, нібыта гэта частка франшызы выйдзе ўжо на новай кансолі ад Microsoft. Аднак вось журналісты нейкія там зноў чарговыя матуліны інсайдеры, у прынцыпе зараз у нас тут кожны інсайдер, і калі ты блогеры не маеш свайго меркавання па ўсім пытанням, то ну як бы што ты за блогер такі? Ануча ты спераду жоўтая, ззаду карычневая. Вось, ну гэтыя ўсе разумныя там же праз аднаго ўжо гэтыя заходнія блогеры, інсайдеры, зліўшчыкі і хто там толькі, каго там толькі няма. Дык вось, адзін з іх сцвярджае, ён ўсё ж такі журналіст, там імя я вам усё вам сэнс называць. Магчыма, ён. Так, ён. Вось, ён, значыцца, гаварыў, што ніводны з распрацоўшчыкаў яшчэ не атрымаў ніякіх доступаў да DevKitаў, да, то бок, як это правильно, DevKit, это developer, ну, як ты ж, як распрацоўшчык. Это ну, все правильно, DevKit, developer версія для распрацоўкі. То бок, самая ранняя версія нейкай прылады, якая далёка не факт, што утрымлівае фінальны дызайн вонкавы, але утрымлівае ўсё жалеза, якое будзе ў фінальным дэвайсе. Ну вось. І нібыта, што распрацоўшчыкі у вочы такога нічога не бачылі, і яго проста не існуе. Таксама ён заявіў, што Xbox можа, ну, тое, што рыхтуецца ад Xbox, не акажацца кансолю ў яе традыцыйным выглядзе. Паводле яго слоў, будучая прылада ўяўляе сабой гульнявы ПК на Windows, вось, вельмі дзіўна, які выканаюць у больш прыязнай да тэлевізару форме. Вось. Не выключаецца, што прыладу абсталююць гэтакім тумблерам, які перамыкае кансоль з гульнявога рэжыму
у звыклы Windows інтэрфейс. Так што дэвайс атрымаецца выкарыстоўваць адначасова як працоўны камп'ютар і як гульнявую кансоль. Вось, пры першым, калі я прачытаў першы гэту навіну, адразу ж убачыш, што зразумела, спачатку гучыць як нейкая халера, але ж плюсы, мінусы, падводныя камяні, яны як бы ёсць. Калі вы, напрыклад, не хочаце дурыць сабе галаву са зборкай камп'ютараў, калі вы не разбіраеце ў гэтых камп'ютарах, вы не хочаце дурыць галаву з карткамі, відэакарткамі, сядзець разбірацца ў гэтых ГПУ, тэмпературах, ватах і ўсе гэты багадзельні, вы просто хочаце сабе набыць камплюктар, каб ён працаваў і на ім гуляліся гульні, то нібыта вось Microsoft для гэтага і хоча стварыць, ну, па сваёй сутнасці нешта тыпу гатовай зборкі ПК, і на гэтую зборку ПК будуць арыентавацца распрацоўшчыкі, якія будуць рабіць гульні. То бок, у вас будзе па сутнасці гарантыя таго, што на вашым ПК, які для вас сабрала Xbox, запакавала ў нейкую коробачку, што на гэтай коробачцы у нейкім выглядзе, пажадана, конечно, нормальным, выйдзе гэта пойдзе гэта самая гульня, якая як бы і заяўлена для Xbox, да, для кансолі, для ПК Xbox. Дык вось, цытата, што дэвелоперы будуць ствараць праекты для ПК на Windows, але пры гэтым ім будуць вядомыя дакладныя спецыфікацыі прылады, да, то бок гэта нейкая гатовая ПК-шная зборка, каб лепш аптымізаваць гульні менавіта пад іх. Вось, гэта так заявіў гэты інсайдер. Ён упэўнены, што новая Xbox выйдзе ў 27-м годзе, а не 26-м. Запланаваны ж на 26-й Call of Duty можа запусціцца у названы год і толькі потым з'явіцца на новую Xbox, лічыць журналіст. Яшчэ да гэтага, што можа быць як бы пацверджаннем гэтай ідэі, тое, што раней Microsoft пару месяцаў таму яны выпусцілі і трэйлер, там відэа было, запусціла рэкламную кампанію, гэта называецца гэта ўсё Xbox. У ёй робіцца упор на тое, што ось ёсць нейкая экасістэма Xbox, і у яе уваходзіць не толькі сама кансоль, а у яе уваходзяць іншыя прылады, на якіх вы можете гуляць, то бок і телефон, і тэлевізор, і смартфон, і там ўсё, што вакол вас VR-шлем, і ўсё гэта і ёсць Xbox. Вось, оно так, там ідзе відэа, і там вось так гаворыцца, гэта ўсё Xbox. Там трымаеш телефон, гэта Xbox. Там глядзіш у VR-шлем, гэта таксама Xbox. То бок нам падказваюць, што Xbox ператворыцца канкрэтна ў нейкую такую сістэму. І як гатовая зборка ПК, дарэчы, насамрэч гэта неблагая ідэя. Типа у цябе будзе зборка ПК, на якой гарантавана будзе ісці нейкая гульня. Ну, мінімум пад гэтую зборку канкрэтна дэвелоперы будуць намагацца. Гэта ўжо добра, што яны хоць намагацца будуць аптымізаваць, і не трэба будзе адзіным вырашэннем праблем сучаснага геймдэву будзе, як зараз, гэта просто набыць максімальна найлепшую картку, каб вось гэта ўсе DLSS і FSR хоць неяк выцягнулі цалкам неаптымізаваную гульню, да, то бок зрабілі за дэвелопера ўсю працу, і усе касякі просто выцягваюцца за конт гэтай сістэмы. А тое, што яна сапраўды, магчыма, будзе аптымізавана хаця бы хоць пад нейкую зборку, і для вас гэта будзе гарантія. Ну, слухай, у мяне вялікія сумневы наконт гэтага, таму што, ну, гэта гучыць як фантазія? Ну, так. То бок яны чаму б ім просто не сказаць, глядзіце, усе, слухайце сюды, карацей, усе гульні павінны працаваць на RTX 1060, 8 гигабайт аператыўнай памяці і любы працэсар. Всё. А хто, каму гэта павінен гаварыць? Microsoft так усім павінны сказаць. А які сэнс гэта? Ну так, слухай, так той же самы сэнс, што яны вось зараз зробяць нейкі умоўны ПК, і хто яго будзе набываць, я ўпэўнены, што ніхто яго не будзе набываць, таму што Microsoftу больш веры няма, калі яны выпусцілі Xbox Series S, на які, ну, супер танны Xbox, на які для таго, каб адаптаваць сучасныя гульні, даводзілася, ну, не ведаю, там гадамі працаваць над тым, каб Baldur's Gate там выйшаў па выніку ці не выйшаў. Я вось не памятаю. Да, а я, дарэчы, нават і не ведаю. Ну, карацей, усе ўжо забыліся пра Xbox і пра Microsoft, я думаю, трэба проста іх ужо пахаваць, хай яны не спрабуюць вось нейкімі такімі дзіўнымі сваімі хадамі
пра сябе напамінаць увогуле пра сваё існаванне. Мне галоўнае, каб геймпас жыў, разумееш, мне насамрэч да лямпачкі на Xbox галоўнае геймпас жыві. Ну і гэта нагадвае Steam машыны, я не памятаю, ты чуў пра такое што-небудзь ці не? У свой жа час былі гэтыя услоўна кансолі, Steam кансолі, Steam Machines, цікава, ці знойдзем што-небудзь на Ютубе, Linux тех. Ну слухай, просто разумееш, у Microsoft ёсць нейкі ресурс і ёсць дзе прыціснуць на распрацоўшчыка. У іх ёсць ресурс, яны не змогуць. Windows распрацоўка гэта не тое ж самае, што Xbox распрацоўка, дзе яны маглі ціснуць. Да таго ж Xbox, Game Pass, яны ж нейкім чынам, ну, типу, дамаўлі, ну, божачкі. Кароче, неяк же там могуць сабе дазволіць, напэўна, попросіць распрацоўшчыка, каб ён... Не, мне падаецца, у іх зараз няма ніякіх рычагоў уплыву на распрацоўшчыкаў, ёсць толькі магчымасць уплываць на свае унутраныя студыі, якіх зараз даволі шмат. Тая ж беседка, чаго толькі адна вартая з якім-небудзь Elder Scrolls 6. Канешне, калі гэты Elder Scrolls 6 стане умоўным эксклюзівам Windows кампутараў толькі ад Microsoft, якім-небудзь чынам там софтварна будзе ён залочана гэта. Ну, ці Microsoft Store якога-небудзь, я не ведаю. Вось, карацей, Windows распрацоўка, то бок не Xbox, не PlayStation, не кансольная, гэта зусім іншае месца, у якім у Microsoft няма гэтага такого вялікага ўплыву, які ёсць на сваёй асабістай кансолі, дзе ў іх зачыненая ось эта замкнентая аперацыйная сістэма, дзе яны вырашаюць, хто патрапіць, а хто не патрапіць на гэтую пляцоўку праз іх магазин, дзе яны і прадаюць усе гэтыя гульні. А Windows гэта не іх умоўна. Хто заўгодна можа выпускаць гульні так, як хоча, аптымізаваць іх, як хоча. Тут ніякага ўплыву у Microsoft у гэтым плане няма. Я вельмі сумняюся ва ўсёй гэтай задумцы з вось гэтым нейкім умоўным ПК перад сабраным. Выглядае як Dead on Arrival, то бок ужо мёртвы. Не, ну слухай, можа мёртвы, не мёртвы, ты падумай пра тое, што не ўсе умеюць збіраць камп'ютары. Ну ты разумееш, так яны купляюць это самае кансоль. Ну і калі слухай, калі вось умоўны Xbox кажа, вось гатовы камп'ютар, вы на ім можаце працаваць і гуляць ва ўсе гульні на ім, усе гульні на іх будуць ісці. І звычайны чалавек такі, ну норм, усё. Ну тыпу, это ты сядзіш, разбіраешся, карткі, ГПУ, это ўсе вольта, колькі там у яе магутнасці на адзінку вольта, разумееш? А іншаму, ну, недавно там чалавек 20 з нечым гадоў, малады, які, здаецца, павінен ва ўсім гэтым плаваць, ён пытаў мяне, ці ёсць те, хто збірае камп'ютары, таму што я, тыпу, мне трэба камп'ютар сабраць. Ну, каб ён іх не ведае. То бок і сучасныя дзеці таксама не разбіраюцца. Это мы глядзім на гікаў у інтэрнэце, нам здаецца, што ўсе разбіраюцца. Так чакай, а чым гэта адрозніваецца ад ужо 100 гадоў існуюць перад папярэдне сабраныя зборкі. Не, папярэдне сабраныя зборкі. Ты можаш у любы каталог зайсці, там будуць гэтыя проста ў корпусе намалёваны AMD які-небудзь. Нават для мяне ёсць розніца, калі Xbox у такі ж кошт прапануе свой блок і скажа, што на гэтым кампе пойдуць усе гульні, мы вам гарантуем. І за гэтай ж грошы мы для вас сабралі. Всё, там будзе сервіс, падпісачка, там $1 у год, падпісачка, вось вам на 2 гады падпісачку, і вось гатовы это самы камплюктар, і у ім усё ёсць, і вам не трэба парыцца, і на ім усё пойдзе. І ты такі, ну норм. Ну, тыпу, навошта табе заганяцца, калі за цябе ўжо давно ўсё сабралі, а не гэтыя капіталісты это сядзяць, это зборшчыкі, там усе хочуць на табе наварыцца. Ось. Ну, карацей, я лічу, што гэта не такая хреновая ідэя. Калі, тыпу, яны возьмуцца за гэта з розумам і зробяць разумную самую ідэю, рекламу. Не возьмуцца, не зробяць. Там няма каму гэтым займацца. Ну, гэта ўжо іншае. Там засталіся толькі дурні. Разумееш? Там, сур'ёзна, это карпорацыя, якая ўжо, яна ўжо ў такіх памерах, што яна не можа эфектыўна штосьці рабіць.
яны могуць толькі траціць грошы на тое, што ўжо існуе, купляць сабе і нейкім чынам гэта забіваць. Я ва ўсю гэтую гісторыю не веру, я вельмі моцна сумнеюся, што ў іх з гэтым штосьці атрымаецца, і лепш было б, калі б яны глядзелі ў бок таго, што зараз робіць са сваім Steam-дэкам, дзе ў цябе ёсць зразумелы людзям фармат кансоль. Вось там ты разумееш, вось гэтыя гульні там пойдуць. Тое, што ёсць у цябе ў бібліятэцы сістэма, хутчэй за ўсё з вялікай верагоднасцю у нейкім выглядзе пойдзе. Ты захацеў гэта падрубіць да тэлевізара, ты паставіў гэта ў док-станцыю і гуляешся ў док-станцыі. Усё гэта, выдатна. А тое, што яны прыдумваюць нейкі свой умоўна перадсабраны ПК, я не бачу ў гэтым сэнса. Это нейкая лухта. Сабраць яго, абазваць яго Xbox ПК, прывязаць да яго геймпас, як-небудзь. У іх же есть, і то правда, у іх есть свае канторы, які распрацоўваюць. Так і ўжо атрымоўваецца, а як туды прывязаць Xbox? Табе трэба выпусціць нейкую асобную версію вінды, якая будзе непасрэдна заточана под гульнявы эксперимент. Так у цябе ўжо ёсць Xbox. Чаму ты не мог гэта ўсё рабіць раней? Чаму ты не можаш быць нармальным? І толькі ведаеш гэты мем. Там ззаді Філ Спенсер з усей гэтай шайкай карпаратыўнай сядзе такі. Вось так это ўсё для мяне выглядае. Іх зараз праблема ў тым, што яны ўжо і ад старага хочуць неяк адмовіцца, але цягнецца гэты здрэнны хвост. І новае нешта, я іх разумею, гэта вялікая праблема усялякіх пракрастынатараў і не ведаю, тых, хто загараецца хутка нейкай ідэі, такія: о, класная ідэя, зараз я ее пачну рабіць. Ты 2-3 дня па вечарах там штосьці херачыш, робіш, пішаш, потым табе ўжо становіцца в нейкі момант гэта не цікава, ты на гэта забіваеш, і твоя супер ідэя на $1 000 000 яна знікае. Прыкладна я вось думаю, што магчыма яны штосьці выпусцяць, гэта нікому не будзе патрэбным, направда вообще увогуле нікому не будзе патрэбным, і праз некаторы час пра гэта ўсё забудзецца. І добра, не, калі... ўсё можа быць. Это ўвогуле, слухай, это інсайдеры, я ж так кажу, гэта ўсё матуліны інсайдеры. Ведаеш, кожны на свой лад нешта там у гэтых інтэрнетах распавядае, прыдумаў нешта і сказаў, што вось я інсайдеры, ўсе мяне слухайце. Так што это ўсё яшчэ можа быць это самае. Вось, то бок гэта выглядае як жаданне А гэта жаданне зрабіць нешта чужымі рукамі. Тыпу, мы просто зберем комп з вашых запцацак і тыпу на іх просто будзе крацей. Сапраўды такі нанова прыдумаць Xbox. Вось гэта выглядае насамрэч так. А тое, што вось з тым робіць, это сапраўды вось у гэтым кірунку, мне падаецца, трэба было б ім нейкім чынам і рухацца. Паглядзім, што яны па выніку сабе прыдумаць. Рухаюцца яны даволі павольна, таму што яшчэ ў мінулым годзе, здаецца, ці можа 2 гады таму Філ Спенсер штосьці там мямліў пра гульнявую эту партатыўную кансоль Xbox. Вось, калі яны яшчэ нічога з ёй не робяць, то гэта просто вялікая параза для іх. Для іх будучыні гульнявой. Добра, давай ужо пахаваем гэтыя звукі, не будзем гэты труп больш бачыш, я просто ўсё больш непрыязна пачаў ставіцца да Microsoft. Мне ўсё больш падабаецца геймпас, я ўжо ратуюць мой кашалёк, які раз са сваім гэтым, дык я ўжо неяк крыху ўжо ведаеш так з нейкай надзей. Не то, і не любоўю, але ўжо не зусім уже кепска я да іх ставлюся. Я такі, геймпас у вас не благі, добра, хрен з вами. Хрен на вас. Так, а што ты хацеў нешта можа быць наступным? Так, давай. Ладно, добра. Наступна я б хацеў крыху прагаварыць пра Discord. Ёсць некалькі навінаў, якія, пэўна, не ўсім могуць спадабацца, таму што Discord папулярная платформа для
онлайн зносін. Discord, якой карыстаюцца 200 мільёнаў актыўных карыстальнікаў штомесяц, 90% з якіх гэта геймеры, магчыма, рыхтуецца да першаснага публічнага размяшчэння акцый IPO ужо ў гэтым годзе. То бок кампанія хоча выйсці на біржу, размясціць там свае акцыі, каб яны пачалі прадавацца, інвестары іх куплялі і гэтыя акцыі раслі ў цане. Паводле інфармацыі з New York Times, заснавальнік Discord сустракаецца з інвестыцыйнымі банкірамі, што выклікае трывогу сярод карыстальнікаў, якія баяцца, што пераход ад прыватнай кампаніі да публічнай можа прывесці да значнага пагаршэння якасці сервісу. Discord быў заснаваны ў 2015 годзе, 10годдзе ў яго ў гэтым годзе атрымоўваецца. Як платформа якраз таки для камунікацыі геймераў. Яна стала альтэрнатывай нейкім працоўным нават інструментам накшталт Skype і Slack. Накшталт Skype і Slack. А таксама састарэлым усялякім гульнявым форумам і вось гэтым прыладам тыпу TeamSpeak. Калі ты памятаеш, карыстаўся калі-небудзь з TeamSpeak-ам? Так, я гуляў калісьці ў Lineage, і мы карысталіся TeamSpeak, я памятаю. Памянем, мне кажется. Цяпер Discord поўнасцю інтэграваны з Xbox-ам, Discord цалкам інтэграваны з PlayStation 5 і актыўна выкарыстоўваецца замест праблемнага галасавога чата Nintendo Switch. Публічнае размяшчэнне акцыі можа прывесці да з'явы вядомай усім нам, пра якую мы ўжо не адзін раз расказвалі, як enshittification, то бок дзярмавізацыя, калі платформа пагаршаецца з цягам часу для непасрэдных сваіх карыстальнікаў дзеля таго, каб з іх выцягнуць пабольш грошай, атрымаць больш прыбытку. Працэс ужо пачаўся з увядзеннем онлайн-рэкламы ў мінулым годзе, там яшчэ нейкія лутбоксы з'яўляліся ў мінулым годзе, то бок. А чаго вы нітра не куплялі ўсе? Всем так падабаецца карыстацца бясплатным і такія, а чаму вы не хочаце далі бясплатна працаваць? 10 гадоў бясплатна працавалі, а тут не хочаце. Тора хітрынькія ўсе такія. Нітра купляйце, не будзе ніхто. Праблема ў тым, што нават калі ты будзеш купляць гэта нітра, як паказвае практыка якога-небудзь Netflix, дзе ты купляеш падпіску, асобная падпіска на 1080p, асобная падпіска на 4К, якая даражэйшая, дык нават потым можа з'яўляецца рэклама і ў тваіх гэтых падпісачных планах, таму што ты по меркаванню ўсіх гэтых кампаній плаціш усё ж такі недастаткова, таму што ім увесь час трэба расці, ім увесь час трэба дэманстраваць 5, 7, 10% вось гэтага роста прыбытку кожны квартал да квартала. Таму што без гэтага яны будуць, іх акцыі будуць танець і маёнтак іх усіх уладальнікаў будзе змяншацца. А гэтага яны дапусціць не могуць. Афіцыйны прадстаўнік Discord адмовіўся каментаваць гэтыя чуткі, заявіўшы, што кампанія засяроджана на забеспячэнні найлепшага досведу для карыстальнікаў у стварэнні устойлівага бізнесу. Тым не менш, Discord ужо стаў цэнтральнай платформай для многіх найбуйнейшых гульняў, включаючы Marvel Rivals, Helldivers 2 і нават Rockstar Games, якая нядаўна запусціла свой канал у Discord, відаць, у падрыхтоўцы да выпуску GTA 6. Гэта робіць паўсюдны адыход ад платформы амаль немагчымым, нават калі яе функцыі пагоршацца ці будуць схаваны за платным доступам. То бок, зараз ідзе якраз такі той перыяд, тая эпоха у Discord'а, калі яна спачатку сабрала вакол сябе за кошт сваёй вось гэтай бясплатнасці вялікая кам'юніці геймераў. За гэтым кам'юніці геймераў пацянуліся выдаўцы і ўсе тыя, хто на гэтых геймераў разлічвае, яны таксама прыйшлі на гэтую пляцоўку. І зараз, сабраўшы ўсіх іх, Discord выйдзе на IPO і будзе пакрысе і для адных, і для другіх уводзіць усё больш нейкіх платных фіч, функцый, рабіць старыя, пэўна, функцыі крыху горшымі, а платныя лепшымі. Карацей, усё, каб павялічваць свой прыбытак, сваю капіталізацыю. Клятыя капіталісты. Ну так. Зноў. Так гэта ўсё, ў прынцыпе, працуе. Таму, калі не здзіўляйцеся, карацей, калі бліжэйшыя гады мы
будзем успамінаць. Вось раней Discord быў, о, это было, канешне. Не тое, што зараз, дзе ты там не сервер на 8 чалавек не зможаш зрабіць, і дзеля таго, каб больш за 3 збірацца ў галасавым чаце, у цябе павінна будзе быць якое-небудзь нітра ці штосьці яшчэ падобнае. Вось. Я выказаўся. Я цалкам на 100% любую навіну можна прапусціць праз сіта таго, што нехта хоча наварыцца. Ну, типу... Ну, ўсё вакол гэтага круціцца, верціцца заўсёды. І вельмі дзіўна, ну, типу, ведаеш, прыціскаць нейкіх людзей на тое, што яны хочуць, магчыма, нешта зарабіць. Типу, яны нешта робяць, такі, мы хочам зарабіць. І мы такія, фо! Козлы, капіталісты! Тут ёсць крыху розніца паміж зарабіць і зарабляць бясконца больш з кожным разам. Таму што вось такія кампаніі тыпу Steam, якія пакуль што застаюцца прыватнымі, а не публічнымі, яны, пэўна, зарабляюць штосьці, і, пэўна, я лічу, хутчэй за ўсё у іх нейкім чынам расце гэты даход ад года да года. Але калі кампанія становіцца публічнай, то ей кроў з носу патрэбна кожны квартал, кожны год дэманстраваць рост усімі магчымымі метадамі, таму што тады яны змогуць зарабляць для сваіх акцыянераў яшчэ больш, і вось маёнтак, заснаваны на акцыях гэтай кампаніі, будзе толькі павялічвацца. Крыху інакш гэта пачынае работаць, калі гэта твая прыватная кампанія. Ну, ты там можаш 1-2% росту табе будзе дастаткова. Росту з кампенсаванага на гэтым самым, на інфляцыю будзе табе дастаткова. Але у выпадку, калі ты працуеш як публічная кампанія, гэтага, зразумела, што ўжо будзе зусім недастаткова. Ну, я так скажу, што калі ну, я не тое, каб чытаў і не выкладаў і не чытаў курс эканомікі гэта Сміта, я, калі шчыра, не зусім, ну, упэўнены, што так усё там чыста на такой взаемасувязі ўсё працуе, але магчыма. І калі яно ўсё працуе так, то Steam самы час, вось прям зараз, з гэтай логікі выходзіць на біржу, ну, так. Калі яны збіраюцца это рабіць, тому што, ну, як не чытаеш навіны, дык Steam ледзь не там не кожны месяц б'е рэкорды па колькасці новых геймераў, па агульным онлайне. Колькі там апошні раз было? 40-30 мільёнаў? 40 з нечым, да? Там нешта было ўжо мільёнаў. Ось каму-каму, а ім дакладна ўжо можна выходзіць это самае, у акцыі прадаваць. Што пра Steam хацеў я дадаць, калі мы ўжо закранулі эту тэму. А мы-то, а Steam-то хутка, вось ты кажаш, ён прыватны, хутка і Steam, і ўся гульнявая індустрыя, усе мы, это самае, акітаемся, і будзе, і скончыцца ўся гэта дэмакратыя ваша ў Steam. За Valve публікавала свежыя даныя Steam за люты 25-го года. Яны кожны месяц іх робяць, і звычайна па гэтай інфармацыі можна паглядзець, якімі там карткамі карыстаюцца, да, большасці. Зараз можна ўбачыць, што, дарэчы, я даўно гэту статыстыку не глядзеў, зараз мы можам убачыць, што NVIDIA GeForce RTX 40, ой, я не бачу, маленькая, 40-60 там? 60, так. 40-60. Пару месяцаў таму самай папулярнай была 3060. Моя, вось, все, я ўжо афіцыйна лох. Я ўжо нават у самую папулярную картку не трапляю, все, ўжо адстаю. Дык вось, не гэта статыстыка нас цікавіць у гэтым спісе. Хацелася бы адзначыць вось што. Паводле гэтай же самой статыстыкі платформа зафіксавала рэкордны месячны прырост кітайскамоўных карыстальнікаў. І лічба, ну, просто фанарэць, аж на 20%, па амаль што 21%. Гэты скачок вывеў агульную долю кітайскіх геймераў да 50%. Ну, і адметна, што крыху больш, то бок яны ўжо
большасць. То бок кітайскамоўныя геймеры на Steam гэта ўжо большасць. Так што калі вы наступны раз мы ўсе будзем параўноўваць статыстыкі, на гэта трэба ўжо рабіць нейкую зніжку, папраўку, таму што, ну, калі, напрыклад, была статыстыка, да, калі была статыстыка наконт выйшаў Black Myth Wukong, і все, ну, там 2-3 мільёны, это все кітайцы, а такі думаеш, чакайце, а што, кітайцы ў іншыя гульні не гуляюць, так што, ну, трэба ўсё гэта цяпер разумець, што з гэтай 50% могуць на якую гульню набегчы і могуць такую ім статыстыку агульна онлайну даць, што ого-го. Я нават не здзіўлюся, што той же самы Monster Hunter Wilds, у якой там ледзь не мільён. Лёгка. Што паглядзець бы статыстыку, хто там, да? Улічваючы яшчэ вялікую колькасць праблем гэтай гульні, тэхнічныя, што я там усе просто абхаялі за тэхнічны стан, а якая розніца, мільён гуляе і ў вуз яны там усе не дуюць. Дык вось, 50% ад сусветнай аўдыторыі Steam, ну, гэта значнае павелічэнне ў параўнанні са студзеньскімі 30%. Ну вось, дарэчы, прабач, што я цябе перабіў. Калі проста адкрыць без прывязкі да нейкай мовы, як-то водгукі на... Ну, я не ведаю, што это за мова. Пэўна, кітайская. Пасля гульні я паглядзеў табліцу аналіз ДПС і вывеў, што... Так, гэта кітайская. Ну, карацей, даволі шмат кітайскіх. Лічы, што тут праз адзін. Это японская, пэўна, не? У мяне пытанне, хто іх выпусціў? Яны ж там сядзелі ў сябе ў сваім інтэрнэце. У іх там што? Ну, сапраўды, вось без жартаў, а як гэта працуе? Іх жа ёсць нейкі супольны інтэрнэт, ну, агульны, іх там унутраны інтэрнэт. Ну, яны ж, знаеш, могуць і карыстацца, і ці яны таксама там праз VPN-ы выходзяць. І у іх все-таки ўсё ж адкрыты доступ у інтэрнэт, а нам усё і лгуць, што ў іх там... Ну, часткова адкрыты да некаторых сервісаў. Ну, і з тым, здаецца, ну, ці, пачакай, раней, здаецца, у Steam яны заходзілі праз VPN, таму што Steam для іх быў забаронены, таму што ва ўсялякіх CSGO была кроў чырвоная, а ў Кітаі нельга дэманстраваць кроў у відэагульнях, наколькі я памятаю, штосьці такое было. Но я магу памыляцца, канешне, таму што з тых часоў магло шмат што змяніцца. Ой, ну, карацей, выпаўзлі і выпаўзлі. Усё ж такі 20%. Дык вось, у чым ёсць што пра гэта распавесці. Вось, хоць рост кітайскіх карыстальнікаў у нас у лютым лічыцца гэта чаканай з'явай з-за кітайскага Новага года, цяперашні скачок значна перавысіў традыцыйныя паказчыкі. Звычайна Steam назірае павелічэнне карыстальнікаў па краінах мовах падчас святочных перыядаў. Напрыклад, там у сезоны Раства доля англійскамоўных карыстальнікаў дасягала ледзь там не 42%. Аднак у выпадку з Кітаем такі усплеск прыпадае на люты, які супадае з навагоднімі канікуламі. Адзінае, што звычайна на гэты перыяд у іх рост складае каля 10% на мову. Вось, але ў гэтым лютым чамусьці вось аж былося так, што аж на 20% вырасла і перасягнула 50%. Адной з галоўных прычын фенаменальнага росту, ну, зноў-такі стаў выпуск Black Myth Wukong, але ж яна выпускалася летом, так што я не думаю, што яны ж... Хаця яны, можа, там усе чакалі навагодніх якіх-небудзь сваіх кітайска-навагодніх зніжак, і ўсе панабывалі Black Myth Wukong, і ўсе краіны пачалі зноў гуляць. Тут я сказаць не магу, з чым канкрэтна звязана такі ўсплеск на 20%. Але ўсё ж таки гульня разышлася накладам у 20 мільёнаў копій усяго за 2 месяцы. Так што такая лічба вельмі немалая. Што трэба адзначыць, што прысутнасць буйных айчынных хітоў у Steam значна павысіла актыўнасць кітайскіх геймераў на платформе. І па сабе я, ну, па тым, як гляджу навіны, я бачу, што павялічваецца колькасць канкрэтна кітайскіх праектаў сусветна такіх, ну, якія, пэўна, закрануць не толькі ўнутраны рынок, і іх колькасць сапраўды расце, і хутчэй за ўсё гэта таксама, ну, прыцягвае, зразумела, новых кітайскіх геймераў канкрэтна ў Steam.
Раней англійскамоўныя карыстальнікі дамінавалі ў Steam, утрымліваючы ў сярэднім 40% аўдыторыі, але гэта было до 2020 года. Аднак у апошнія гады вось кітайскамоўныя геймеры паступова іх наганялі, і ўпершыню яны перасягнулі 50%. Самае цікавае, што на кітайскім гульнявым рынку зараз назіраецца вялікі буйны ўсплеск канкрэтна кансольны гульнявы рынок Китая. По данным China Games Industry Report, я не ведаю, наколькі гэта такая сур'ёзная крыніца інфармацыі на статыстыкі по Китаю, але пішуць, што вырасла гульнявы кансольны гульнявы рынок вырас амаль на 55%. Ну, як бы для любой будь-якой індустрыі 55% росту, мне здаецца, гэта ну просто афанарэць колькі. І пры гэтым адзначаюць, што той самы страшны мабільны сектор, якім пужалі усіх, да, што мы ўсе хутка перасядзем на мабільныя на смартфоны і будзем гуляць толькі ў смартфонах, ён якраз таки выйшаў у плато. То бок вось гэта буйное развіццё некалькі апошніх гадоў, калі сапраўды ўжо здавалася, ну ўсё кінуць, усё будуць толькі гульні для таксама для тэлефонаў рабіць. Ёсць падазрэнне, што людзі крыху здаволіліся. Тыпу яны нагуляліся ў гэтыя смартфоны і ўжо не так, ну зразумела, шмат хто гуляе ў сэнсе маецца на ўвазе ў нейкай сусветнай па статыстыцы. І што вось якраз такі мабільны сектор зараз выйшаў у плато, і хутчэй за ўсё за конт таго, што зменшыўся попыт на мабільныя гульні, вось якраз такі рост кансольных гульняў, звязаных зноў-такі з выхадам буйных гульнявых праектаў кітайскіх, выглядае настолькі вялікім, аж 55%. Таксама аналітыкі адзначаюць, што ўзмацненне ўплыву кітайскіх карыстальнікаў у Steam можа прывесці да зменаў глобальнай стратэгіі Valve. Ну, трэба прызнаць, такое можа быць. Да? 50% гэта ўсё-такі 50%. І іншыя гульных, ну, і іншыя буйныя гульнявыя выдаўцы таксама могуць пачаць гэта браць як бы ва ўвагу. І што магчыма, нейкая арыентацыя перавагі для азіяцкага рынку у распрацоўцы могуць з'явіцца. Ну, так. Я чамусь адразу успомніў, як ты гаварыў пра, як гэта называў, Phantom Blade? Не Phantom Blade. Карацей, пра дзяўчыну, якая там бегае, усіх са сваім азадкам толькі прываблівае. Вось, і ты сказаў, што вось Starblade. Starblade, ну, нешта такое там, да? І што вось яны ўбачаць, што просто бяры, робіш гульню з дзяўчынай з прыгожым азадкам, і яна просто прадаецца. Анімешніца, она просто прадаецца мільёнамі на азіяцкім рынку, і ўсё, можаш просто не парыцца. Так што такое павелічэнне азіяцкага рынку, ну, мы ж не можам, конечно, сказаць, што яны там усе такія, да? Улічваючы, наколькі глыбокі гэты азіяцкі рынок, то бок, колькі там жыве людзей і якая патэнцыйная аўдыторыя там яшчэ хаваецца за ўсім гэтым, то, ну, то бок, калі там умоўна зараз 50% мы кажам пра гэты самы суадносіны кітайцаў і ўсіх астатніх, улічваючы, што там дзённа у дзень там 40 мільёнаў умоўна геймераў. Палова умоўна гэта кітайцы. 20 мільёнаў, няхай гэта будуць кітайцы. Ну, то бок адна вёска кітайская выйшла ў Steam. Тыпа таго, так. Ну, крацей, там яшчэ куды ёсць расці, і пэўна ў гэтым напрамку штосьці з тым будзе рабіць. Я тут пагугліў, пакуль ты расказваў, як з тым працаваў. Ну, не ведаю, як ён працуе зараз, а як ён працаваў прыкладна 2 гады таму. Тут на Reddit адзін кітаец адказваў: інвентар майстэрня, ўсё, што мае URL адрас супольнасці, не працуе без VPN. Многія гульні тармозяць або дрэнна падключаюцца да сервераў. Прыклад, Vermintide з'яўляецца аднарангавым peer-to-peer злучэннем. Так што калі вы супадаеце з якімі японскімі гульцамі або гульцамі з-за Китая, вы будзеце, ваша connection будзе тротліць, будзе не вельмі зручна з гэтым працаваць. Апошнім часам з дотай у мяне былі праблемы падлучыцца да коаардынатара мейн-сервера нейкага, але калі ты там падлучаешся да Японіі ці нейкай Southeast Asia, я так разумею, сервера, то там можа быць пінг штосьці каля 70 мілісекунд. Карацей, в прынцыпе, ўсё больш-менш зразумела.
Ubisoft servers normally don't work or work very poorly. То бок усялякім такім кампаніям ім трэба непасрэдна прыходзіць у сам Кітай, свае серверы там размяшчаць, афіцыйна выдаваць усе гэты гульні, тады пэўна не будзе ніякіх праблем у гэтых кітайскіх гульцоў. Я яшчэ там заўважылі такую цікавую тэму, што наконт іншых моў, наступная там ідзе расійская мова, там 6%, амаль 7%. Цікава, што пасля ідзе іспанская, усяго 3%. Пры тым, што іспанамоўных краін мора, і ты падумай, яны, пэўна, гуляюць усе на англійскай тады, ці... Гэта, мне падаецца, даволі проста тлумачыцца. Яны усе... Таксама піраты ўсе? Яны усе проста гуляюць у футбол на пляжах. То бок, навошта ім увогуле... Якія відэагульні? Ты што, браць, не дуры галавы? Тыпу, сядзіць падлетак, які за кампом, мама, дзе лепш мяч паганяй, будзеш як Роналдо там, это самае, што ты сеў як лох. А ў Іспаніі, не ў Іспаніі, у Бразіліі, ідзі лепш доту паганяй, чаго ты з гэтым мячом з ранку да вечара лупіш па сценах. Карацей, штосьці такое, пэўна. Карацей, цікава, што ў іх такі насамрэч малы адсотак, улічваючы колькасць іспанамоўных людзей, што гэта ледзь не адна з таксама такіх найбуйнейшых у сусвеце моў. Уся Лацінская Амерыка умоўна там на іспанскай ці на партугальскай, партугальская там бразільская ты размаўляе, і Мексіка табе і ўсё гэта, і вось такая інфармацыя, што так мала людзей гэта маецца, як я разумею, гэта маецца на ўвазе людзі, якія выбіраюць гэту мову як мову для карыстання з тым, а не інтэрфейсу, так. Так, інтэрфейсу, а не гульні. Зразумела, што яны могуць інтэрфейсу, іх можа быць на англійскай, а ў гульні яны там выбіраюць іспанскую, там партугальскую, бразільскую, ўжо іншае. Гэта ўжо статыстыка не ўлічвае. Гэта якраз такі пытанне по статыстыцы. Вось, арабскіх зеро. Людзі, ніхто не карыстаецца. Пэўна, нейкія адзінкавыя, напэўна, ёсць, таму патрапіла. Бедуін нейкі там боўтаецца адзін. Я не ўпэўнены, што бедуін там, магчым, ты ж ведаеш, наколькі, якія чуткі ходзяць пра багацтва усялякіх гэтых арабскіх шэйхаў, таму я думаю, што там 3 чалавекі усякія. Стым проста ўвесь стым скупілі. І ўсе з каралеўскай сям'і, рыяда аравійскай, усе, хто мае дачыненну, в прынцыпе, доступ да стым у іх там. В прынцыпе, ты ўсё. То бок ідзе кітаізацыя. Нам, беларусам, не та сама нічога дзіўнага. Гэта не пагражае. Нас гэтым не здзівіць. Нас гэтым не здзівіць, гэта нормально. У нас кітайская мова ўжо KFC, у гэтых там уже можна спакойна выбіраць. Так што для нас гэта ўжо нормально. Гэтым нас, канешне, не здзівіць. Добра, давай тады яшчэ адну цікавостку раскажу, якая тычыцца таго, як захоўваць контент. Долары? Давай. Я думаю, беларусам я нічаму новаму не навучу. Слоік закапваць, давай, расказвай. Гаворка пойдзе пра ускрыўшыеся кансервы. Warner Brothers Home Entertainment афіцыйна прызнала праблему з DVD-дыскамі, DVD-дыскамі, вырабленымі ў перыяд з 2006 па 2008 гады. Кампанія пацвердзіла, што гэтыя дыскі схільныя да заўчаснага выхаду са строю і абвясціла аб сваёй гатоўнасці замяніць дэфектныя экземпляры. Праблема вядомая як дыскавая гніль. Выклікае трывогу калекцыянераў фізічных носьбітаў, бо належным чынам захаваныя DVD, боже, як тут правильно сказаць па-беларуску, DVD, павінны захоўваць працаздольнасць ад 30 да сотні гадоў паводле звестак ад Sony. Афіцыйна прызнаны праблемы з дыскамі ад 2006 да 2008 гадоў, але там яшчэ розныя крыніцы кажуць, што і з дыскамі 2009 гадоў таксама ёсць такая ж праблема. Яны не загружаюцца, завісаюць падчас прагляду фільма або маюць непрацуючыя там участкі з дадатковымі матэрыяламі. Некаторыя дыскі могуць мець бронзавы адценак, але часта знешне выглядаюць яны ўсе абсалютна нармальна.
Кампанія абяцае замяніць дыскі на ідэнтычныя ці на аналагічныя па вартасці, калі арыгінальныя больш не выпускаюцца. Але нейкага вяртання грошай не прапаноўваюць сваім кліентам. Ну, ты захацеў. Ну, конечно, прабачце, тут я ўжо нешта перагнуў, канешне. Пад уплыў, як пішуць, трапілі папулярныя серыі, такія як Batman The Animated Series, Супермен і іншыя фільмы Warner Brothers. Паводле некаторых даследаванняў, праблемныя дыскі маглі быць выраблены на заводзе Сінрам у Пенсільваніі, дзе выкарыстоўваліся нізкаякасныя матэрыялы, хаця Warner Brothers гэта афіцыйна не пацвярджае. Нягледзячы на тое, што кампанія спрабуе выправіць сітуацыю, гэты выпадак нагадвае, што нават фізічныя носьбіты не з'яўляюцца цалкам надзейнымі для доўгатэрміновага захоўвання контенту. Эксперты рэкамендуюць рабіць рэзервовыя копіі каштоўных матэрыялаў, аддаючы перавагу фарматам без абароны ад капіравання, то бок DRM-free, каб забяспечыць нейкую сапраўдную бяспеку калекцыі. Праблема толькі ў тым, што DRM-free ніхто не выпускае. Усе яны залочаны, ты не можаш просто так узяць і скапіраваць DVD-дюк, які ты афіцыйна дзесьці легальна набыў, і, скажем так, просто ты яго не можаш. Зразумела, што ты можаш яго па выніку нейкім чынам скапіраваць. Ёсць розныя, пэўна, софт, і даўным-даўно ўсё гэта ўзламалі, але афіцыйна такой магчымасці ў цябе няма. У цябе нават няма магчымасці якога-небудзь бэкапа умоўна на серверы той канторы, што табе прадала яго, які-небудзь Warner Brothers. Было б няблага, калі яны табе прадаюць гэты дыск, яшчэ у цябе быў доступ да лічбавай версіі гэтага контента, які дзе-небудзь там у іх захоўваецца, калі што, ты мог сабе яго спампаваць ці пераглядзець ці што-нибудь такое. Але, ну, вось, я не ведаю, як увогуле захоўваць інфармацыю у лічбавую эпоху, таму што яна, як аказваецца, вельмі уразлівая, вельмі да ўсё ненадзейнае. Гэта лічба, яна просто у адзін момант адключэння чаго-небудзь просто можа раз і знікла, і ўсё з канцамі. Я нядаўна перайшоў на 2-тэрабайтную версію Google дыска. У гэтых усіх у Гугла і у Пла ёсць воблачныя гэтыя сервісы, куды ты можаш, ну, куды могуць твои фатаграфіі синхронізавацца, нейкія файлы ты можаш закидваць. І я вось нядаўна упёрся, што там умоўна з 2012 года фоткі, якія там у мяне захоўваліся на версіі на 200 гігаў вось гэтага Google дыска, Google фото, мяне кожны месяц, асабліва калі з'явілася дачка, то колькасць гэтых відэа і фота, якія дзякуючы ёй генеруюцца, яны пачалі проста расці ў нейкай геаметрычнай прагрэсіі. І я вельмі хутка ўпёрся ў гэтую столю 200 гігабайтаў, і даводзілася штосьці ўвесь час выдаляць, чымсьці ўвесь час ахвяраваць, і ў нейкі момант я зразумеў, ну, што сэнса... Калі там засталіся толькі фоткі з дачкой, да, ўжо на 200 гігабайт, зразумеў, што... Я ўжо нават пачаў выдаляць фота і відэа з коткай нашай. Ты разумееш, не, ну ўсё, это ўжо, конечно. Вот. Это уже близнерство нейкае. Ну. І у Apple, і у Google наступны пасля 200 гігабайт тир ідзе. Гэта мінімум 2 тэрабайта табе трэба. Ось, нормально, нормальная такая. Люфт невялікі, я лічу. Ну так, і зразумела, што цана заўважна адрозніваецца. Добра, што у Гугла... Не в 10 раз, дзякуй Богу. Так, у Гугла ўсё ж такі танней доступ да гэтых 2 гігаў, таму я цалкам пераехаў на Google фото і на вось гэтыя 2 тэрабайта. Спадзяюся, што не так хутка мы іх ўсё ж такі бліжэйшыя 10 гадоў заб'ем і будзем неяк больш уважліва адносіцца да заходу. Ну, а інакш я таксама думаў пра там купіць які-небудзь HDD на 2 тэрабайта, куды просто усе гэтыя фоткі скідваць, але гэта табе трэба іх скідваць час ад часу. І нейкім чынам яго не страціць. І аднаго HDD, мне падаецца, ўсё ж такі малавата, трэба
зрабіць яшчэ копію копіі конечно. Конкретно HDD, не SSD? Ну, да SSD у мяне менш даверу? Менш даверу, так. Я табе скажу, што ў мяне даверу ў прынцыпе ні да чаго няма. Ну тыпу HDD, ну што, ну ты ж таксама ж могуць праз 10 год такі ну яны таксама гніюць, ну, так. Прабачце, і ўсё, і ты такі ёкарны бабай, а што мне з гэтым зусім рабіць? І да, SSD у мяне ўвогуле нашмат менш даверу, таму што там як калісьці я разбіраўся, як працуе гэта тэхналогія, і штосьці я па праўдзе кажучы не вельмі ўражаны надзейнасцю, хутка дзейнасцю ўражаны, надзейнасцю не вельмі. Вось, таму пакуль што я для сябе абраў, што адзінае, што больш-менш спакойна і з меншымі выдаткамі нейкага майго часу і нерваў на ўсё гэта будуць вось такого кшталту Google фоты. Ну і мы пачалі рабіць гэтыя самыя друкаваць фатаграфіі пачалі карацей. Вось гэта добрая ідэя. Ну так. Вось, каб іх скідваць там у якую скрыначку, каб яны ўжо былі аналагавыя і можна было іх з сабой вазіць. Ну, але цяпер я баюся якога-небудзь пажара, што ўсё гэта зменіцца. Вось, як гэта па выніку... Што нам трывожным людзям рабіць? Мы прыдумаем любую халеру, якая можа нам нашкодзіць. З любой імавернасцю. Ну што? Так, што... Да, далей, нешта я ўсё... ну, калі мы ўжо пакрысе пераходзім, ну, не той, каб супер пакрысе, но пераходзім у гульнявую самую банду, мы пра гульні тут супер-пупер ужо гаварыць не будзем, таму што у нас ёсць гульнявыя навіны, слухайце, выходзяць 2 разы на тыдзень, там ужо гэтых гульняў вам ужо глядзець, не пераглядзець. Я лічу, што это самае, можна што-небудзь такое, пра бакавушачкі пагаварыць, нейкія адгалінаванні. Наконт сёмай цывілізацыі. Што наконт сёмай цывілізацыі? Наконт сёмай цывілізацыі, калі вы ў яе гулялі, а я насамрэч вельмі не ўпэўнены, што хоць хто-небудзь з вас у яе гуляў. Не, я думаў, што я набуду на старце, але улічваючы, што яна каштуе $70 і потым яшчэ будзе некалькі гадоў выходзіць усялякія DLC да яе, і паглядзеўшы ўсе гэтыя рэв'ю, я зразумеў, што я неяк не спяшаюся карцей. Вось менавіта гэта і хацеў сказаць, што наўрад ці хто з вас у яе гуляў, бо каштуе яна як маленькі самалёт. І мала таго, што каштуе яна як маленькі самалёт, яшчэ былі спачатку журналісты выкацілі агляды такія тыпу, ну, вельмі дзіўна, але вельмі кайфова. Ну, тыпу, под такімі аглядамі хаваецца нейкая хуйня, але нам трэба напісаць добры агляд. Мы нічого не зразумелі, але грошы трэба адпрацаваць. Але грошы трэба адпрацаваць, да. А потым выйшлі міні-рэцэнзіі людзей, якія мало того, што яна каштуе як самалёт, а яшчэ былі вось гэтыя папярэднія заказы з папярэднім доступам, якія каштавалі як 2 самалёты. Вось, і выйшлі рэцэнзіі гэтых людзей, да, то бок ўсё ж такі ёсць розніца паміж аглядамі людзей, якім заплацілі за агляд, і аглядамі тых, хто заплаціў за тое, каб проста пагуляць у гульню больш $100. Вось, зразумела, што тон рэцэнзій быў зусім іншы. Ну, яны там жа... скардзіліся проста на ўсё, што ўсё проста выглядае максімальна агідна, інтэрфейс гаўно, пераходы гэтыя паміж эпохамі са зменай нацый, падначаленых нацый, гэта ўвогуле нейкая дзіч. Ну, я, напрыклад, лічу, што гэта, канешне, як эксперымент можа выглядаць, але пакідаць гэта як адзіную магчымасць, ну, гэта не зусім нормальная ідэя ў гульні, дзе логіка развіцця цывілізацыі закладвалася як база самой гульні. Да? То бок ты бярэш цывілізацыю і ты вядзеш яе ад каменнага веку да касмічнай эры. А тут ўсё перавярнулі, аказваецца, логіка была ў тым, што ты гуляеш не за цывілізацыю, а ты гуляеш за кіраўніка. А цывілізацыі ты можаш проста мяняць як пальчаткі, ну, колькі там не век пальчаткі, усяго 3 эпохі, іх зменшылі колькасць, каб ты за гульню ўвогуле 8 нацый не змяніў. Ну, на мой бок, на маё гледжанне, гэта вельмі... Гэта эксперыментальная рэч, якую можна было бы увесці як дадатковую
да, тыпу ёсць два рэжы, ты можаш выбраць рэжым, у якім ты будзеш гуляць звычайна, а ёсць рэжым, у якім ты будзеш змяняць нацыі, да, то пакінуць выбор, там что это пэўна не тая механіка геймплейная асаблівасць, якую трэба было змяняць. Дык вось, Firaxis, зразумела, кінуліся ўсё выпраўляць, білі ў грудзі, крычалі, мы ўсё зробім, выправім, перамалюем, пераробім, ўсё будзе добра. І да чаго гэта ўся навіна, гэта не для таго, каб проста іх там на іх нагаварыць, мы пра іх ужо гаварылі, і ў навінах гульнявых гаварылі, ўсё гэта ўжо агучвалася. Але зараз як бы з'яўляюцца нейкія такія прамяні святла, што ўсё ж такі нешта яны там сапраўды робяць. І з'явілася інфармацыя, што адзін з модараў, нік я, конечно, вам скажу, Secret-Act, хай будзе Secret-Act, все равно гэта нікому нічого не скажа. Ён, значит, гэты модар пахваліўся, што Firaxis ухваліла яго на пасаду тэхнічнага мастака. То бок, гэта той самы выпадак, калі модара, які дасягнуў нейкай папулярнасці, зарабіў сабе імя, там, аўтарытэт у нейкай суполцы, яго запрасілі на сапраўдную працу за тое, што ён робіць. Вось, ён распавёў, што пачаў займацца модынгам яшчэ ў старэйшай школе, а яго першым паддоследным стала Sid Meier's Civilization 5. Ну, з гэтага я зрабіў выснову, што ён не такі ўж і стары. Да? Што даволі малады хлапец. З тых часоў ён хаця з тых часоў ён выпусціў больш за 250 модаў. Таксама пытанне. Ці ў яго занадта шмат вольнага часу. Вось, і ў тым ліку ён у асноўным займаецца тым, што ён паляпшае інтэрфейсы, робіць розныя такія штукі, якія палягчаюць і паляпшаюць гульнявы працэс. І ў тым ліку ён працаваў і рабіў гэта і для 6-й, і ўжо паспеў зрабіць для 7-й часткі франшызы. Вось, і супольнасць цывілізацыі, тыя, хто заплаціў тыя самыя $1 трыльён за гульні, яны вельмі рады, што ў штаце Firaxis з'явіцца такі спецыяліст, у каментарыях там актыўна, ну, там, на форумах, рэддітах і іншых пішуць і віншуюць, і дзеляцца, ну, там, вельмі ўсе рады, што вось гэты хлапец, які, як я ўжо магу зразумець, што такі нейкі там вядомы ў нейкіх колах, будзе працаваць у Firaxis, і ён нарэшце нешта зможа там выправіць і дапаможа цывілізацыі ім там, ну, дайсці да нейкай такой гульнявільнай нармальнай формы. Вось, сам мадароб не ўдакладніў, ці паўплывае новая праца на яго хобі, але геймеры спадзяюцца, што ён, акрамя як працаваць над 7-кай, будзе працягваць ратаваць і іншыя гульні. Гэта я яшчэ чаго гэту навіну узяў, таму што літаральна учора я зайшоў на стрым, дарэчы, усім параю, адзін з, я лічу, з найлепшых беларускамоўных стрымераў на Твічы, Angry Ralph, ой, мне вельмі падабаецца, як ён вядзе стрымы, і там мы нешта так закранулі тэму модаў, і вось ён сказаў, што модаробства, яно такое адзін са шляхоў у геймдэў. Ну, магчыма, не самы просты, да, не самы нейкі відавочны, не самы прамы, але гэта шлях. І вось, калі ласка, як у пацверджанне у той размовы з ім, зразумела, што такая даволі інтымная, у сэнсе, на стрыме была размова, я просто пісаў каментарый, ён адказваў. Які ты. І ёсць, вон так гэта ўсё сказаў, і вось цікава, што вось нібыта ў пацверджанне гэтай размовы вось такая навіна з'явілася, што, бачыце, узялі модара і ўзялі на працу. Вось, да сябе, таму што разумеюць, што нешта з гэтым трэба рабіць, а калі ўжо самі ўжо не могуць, ўжо не выклікае давер, трэба маладога пазваць. Трэба браць маладога. Сядзець у кабінеце на стульчыку, яго пасадзяць за камп'ютар з цывілізацыяй 7, будуць глядзець, як ён робіць усё. І запісваць за ім, што ён гаворыць, да. Усе гэтыя словы. Гэты пакой будзе называцца куколдзішныя. Глядзіце, як малады з іх гульней. Я прычым бы за шклом сядзець, тыпу, не карміць, наведаеш надпіс на шкле, не карміць, не турбаваць, па шклу не грукаць, і всякае такое. Можна набываць асобныя пакетікі такія з арэшкамі, напрыклад, ці банкі з энергетыкамі за ўнутраную валюту, і яму можна будзе іх даваць. Вось, так, дарэчы, што я шукаў гэты момант, дзе яго тут прадэманструюць,
дарэчы, я яго згубіў, халера, вось тут. Карацей, я калі ўбачыў вось гэта, наколькі крыва зроблены інтэрфейс у гульні, што ты просто бачыш, што тут не супадаюць гэтыя, як іх, некія лініі. Ты просто хейтер. Ты разумееш, наколькі гэта зроблена на просто тыпу, гэта плюнулі ў твар усім тым, хто купіў па папярэднім заказе. То бок даражэй ты купляеш, і на колькі там на 3-5 дзён ты раней пачынаеш гуляць у гульню, і потым глядзіш на вось такое, ты разумееш, што ну ты падтрымліваеш вось гэта блядства. Навошта гэта рабіць? Ну это просто прямо зараз я хочу зайсці, просто паглядзець Sid Meier's Deluxe Edition How Much Cost. Sid Meier's, так, это Deluxe Edition была с папярэднім доступам. Европа 100 евро, калі ласка. 100 евро. І за 100 евро ты атрымліваеш вось такія крывыя рысачкі. Ну думаеш, там, падумаеш, яны там крыху крывыя. Што ты уже прычапіўся? Ты просто хейтер. Вось і ўсё. Все, што трэба пра цябе ведаць. Караці, ну вось такая гісторыя, што бачыце, ось так можа модар, так што кідайце сваю працу, кідайце ўсё, што вы зараз робіце, і бегма валасы назад, рабіць моды да гульняў, і магчыма, камусьці з вас пашанцуе, вас возьмуць на працу у геймдэў. Але гэта недакладна. Сапраўды. Так, у нас тут яшчэ засталіся парачка невялікіх навін. Давай пакуль мы не адышлі далёка ад стратэгій. Давай. Ты, як ты мне расказаў, у навінах ужо паспеў зачапіць гэтую гульню. Я просто пра яе зараз, калі рыхтаваўся да падкасту, знайшоў інфармацыю. Зацікавіла яна мяне тым, што было напісана, што гэта ветэраны, ну, як заўсёды нейкія ветэраны. Ой, ля, першай сусветнай, ну, давай. Ну, глядзіш, і так, па сеттынгу гульні можа цалкам верагодна. А на ўласныя вочы бачылі, ну, давай. Ветэраны City Skylines і Paradox аб'ядноўваюць сілы для запуску Кайзерпанк. Улічваючы, што я ў свой час вельмі любіў Frostpunk, яна апынулася. То бок ты панк у прынцыпе любіш, то бок неважна які, да? Так. Трэба паслухаць. Хайер бы паставіў, ды валасоў няма, да, на галаве. Карацей, так, і назва мяне зацікавіла, і City Skylines, і Paradox, і некая новая стратэгія цікавая. Гэта будзе выходзіць стратэгія пад выдавецкім лейблам Elda Entertainment, новы, заснаваны былымі кіраўнікамі Paradox Interactive. Ён гэты новы бренд заявіў, што супрацоўнічае з распрацоўшчыкамі вось гэтага самага Кайзерпанка гульні, якая спалучае ў сабе элементы горадабудаўніцтва і глобальнай стратэгіі. Вось таксама даволі такое незвычайнае, як мне падаецца, сумяшчэнне. І Elda Entertainment гэтую узначальвае Сандра Нойдзінгер, чые папярэднія праекты уключаюць City Skylines, Surviving Mars, у гэтыя дзве я дакладна гуляў, і Prison Architect, пра апошнюю я толькі чуў, я, напэўна, дзесьці у мяне ў бэклозе ёсць, але яшчэ я не дабраўся. Prison Architect 2, якую ўжо адкладаюць 5 гадоў. Ну, пэўна, гаворка пра першую частку, але... Ну, так, яна хутчэй за ўсё першую рабіла, да. Вось, канцэпцыя гульні — гэта альтэрнатыўная гісторыя, дзе Першая сусветная вайна ніколі па-сапраўднаму не скончылася, а вялікія дзяржавы распаліся на незалежныя гарадскія дзяржавы. Гульнявы працэс спалучае ў сабе будаўніцтва, горадабудаўніцтва, а таксама развіццё сталіцы з заваяваннем суседніх гарадоў на глобальнай карце Еўропы. Там я нават бачыў у трэйлерах, я падумаў, гэта можа РТС якая, ці гэта можа быў проста
такі Я думаю, что там магчыма просто это самое нейкі кат-сцэны там ведаеш ты про танки маеш на увазе ну так я там бачу нейкія танкі перасоўваліся все такое ну глобальная карта яна мне просто нагадала тое што было ў свой час у Rise of Nations там таксама гэта РТС-ка дзе ты будаваў сваё паселішча, потым у цябе будаваліся войскі і ты ішоў з кімсьці там ваяваць. І там таксама ў Rise of Nations была глобальная карта, дзе ты гэтыя войскі мог перасоўваць і потым штосьці адбывалася. Таксама гэта мне нагадала Total War Medieval, здаецца, яшчэ самы першы, там таксама ёсць глобальная карта, дзе ты і войскі перасоўваеш і на гэтай глобальнай карце неяк паляпшаеш гэтыя гарады, якія там на ёй знаходзяцца. А калі ўжо перасоўваеш войскі, то пераключаешся на выгляд вось гэтай знаёмай па ўсіх тоталворах бойкі на сапраўднай умоўна карце, дзе там ты можаш падрацца, ці ты можаш проста аўтаматам скончыць гэтую бойку. Вось тут чымсьці пэўна падобны канцэпт, толькі ты пераключацца ўжо будзеш на горадабудаўніцтва, дзе зможаш заниматься сіці-білдерствам пры тым такім... вы зразумееце, што вы будете будаваць один горад, а не тыпу усе гарады у кожнай лакацыі, это можна, мне падаецца, і галавы паехаць. Ну так, лепш насамрэч калі адзін, таму што па шмат такіх гульнях, па той жа цывілізацыі 6-й, калі у цябе там на карце, на мапе 20 плюс гарадоў, і ты паміж імі на кожным ходзе павінен пераключацца і прыдумваць, чым іх заняць гэтыя гарады якой справай, то гэта не вельмі весела. Да, ты пакуль до 20-го дойдзеш, ты ўжо забыла, што ты хацеў увогуле ад першага. Таму, дарэчы, у 7-й цывілізацыі і зрабілі вось гэтую 3 эпохі, таму што значная частка партый, якія пачыналіся, яны ніколі не былі скончаны. То бок гульцы... Ну, самае цікавае гэта у цывілізацыі 6, прынамсі так. Першая частка гульні, дзе ты будуеш сваё першае месца, свой першы горад, потым пачынаеш разведваць усё і выбіраць месца для новых гарадоў, і пакуль усе астатнія не захапілі самыя лепшыя месцы, ты там спрабуеш іх захапіць сваімі гарадамі. Ну і сярэдзіна гульні таксама цікавая, калі ты там толькі развіваешся, будуеш там ці навуку, ці свае войскі. А калі ўжо даходзіць да апошняй трэцяй, скажем так, гульні, ну там ужо не так усё цікава, гэта больш механічна, шмат мікраменеджмента у вялікіх маштабах. Пэўна, з-за гэтага яны і вырашылі паспрабаваць вось такую канцэпцыю з гэтымі усімі трыма эпохамі. Але гэта не галоўнае, мы зараз крыху адышлі. Не, там канцэпцыя 3 эпох, ніякіх пытанняў, раней яшчэ больш было. Яны зменшылі до 3, і там нават пры пераходзе з эпохі на эпоху тыпу скончваюцца ўсе распрацоўкі, будаўніцтва, ну тыпу ўсё, скончылі адно, перайшлі ў другое, нібыта пачынаеш гуляць у новую гульню. Праблема ў тым, што табе трэба змяніць нацыю. Ну гэта выглядае проста як нейкая бязглуздая фігня. Ну так, это абнуленне нейкае. Вось, у гэтай, у Кайзерпанку прасочваюцца і элементы такіх знаёмых нам па стратэгіям парадоксаў гульням як Hearts of Iron і, уласна, Europa Universalis якая-небудзь. Ну і таксама City Skylines, гэтыя вайбы, пэўна, таксама можна злавіць у вось гэтым горадабудаўніцтве непасрэбна. Паводле Сандры Нойдзінгер, Кайзерпанк з'яўляецца ідэальным першым крокам для новага лейбла. Мы тут не для таго, каб выдаваць любыя гульні. Мы тут, каб падтрымліваць некаторыя з лепшых менеджменту гульняў, забяспечваючы ім поўную рэалізацыю іх патэнцыялу. Выходзіць ужо 21 сакавіка. Я чаму звярнуў на яе ўвагу, таму што я люблю стратэгіі, вось гэтыя танкі, дарэчы, штосьці нейкая бойка тут адбываецца, ці гэта проста нешта перадзапісанае умоўна на рухавіку гульні, там як ты некуды бягуць, некуды едуць. Вось, ну карацей, выходзіць 21 сакавіка, стратэгія будаўніцтва, будзем чакаць на нейкія першыя водгукі. Магчыма, што я і сам яе набуду, паглядзім, дарэчы, колькі яна будзе каштаваць, пакуль што ніякай цаны я тут не знайшоў, толькі можна у кошык у ліст чакання дадаць, 10 дзён засталося, ну будзем паглядзець. Вось, і яшчэ адна гульнявая навіна, якая тычыцца The Last of Us.
пачну з таго, што я у канцы мінулага года і ў пачатку гэтага года праходзіў з Last of Us першую частку на вось гэты рэмейк на ПК. І мушу сказаць, што гэта гульня выратавала мяне ад гульнявога запора, які ў мяне яшчэ усугубіўся пасля таго, як я пагуляў у God of War Ragnarok. І пасля гэтага я просто пачаў ненавідзець відэагульні. Я быў упэўнены, што God of War Ragnarok для мяне будзе тым самым спасеннем, выратаваннем, але я разачараваўся ў ёй вельмі моцна, так як я люблю першую частку. Прыкладна так жа мяне ванітуе ад другой часткі, пры тым, што здавалася б яны там вельмі падобныя адна на адну, але ў другой частцы ёсць шмат недахопаў, якія мяне на 21-й гадзіне гульні просто прымусілі ўзяць і яе выдаліць і даць сабе абяцанне больш да яе ніколі не вяртацца. Дык вось, я пагуляў у першую частку Last of Us, я не праходзіў яе ў свой час на PlayStation. Калісьці пачынаў, але гэта было ў годзе 2016, але тады яна мне падалася вельмі моцна састарэлай. Дзякую, што выйшла вось гэты рэмейк. І ён просто цудоўны, ён мяне захлынуў, я яго нагуляў штосьці каля, можа, за 16-14 гадзін, колькі я там прайшоў. Сюжэтна неверагодная гульня і, у прынцыпе, нават геймплейна, як я ненавіджу стэлсы, але стэлс у The Last of Us першай частцы мне вельмі спадабаўся, наколькі ён можа быць творчым і такім, як то сказаць, карацей, цікавым. Вось, гэта не той стэлс, які мы можам назіраць у Чалавеку-павуку ці якім-небудзь Харайзане, ад якіх класічны PlayStation-аўскі кансольны стэлс. Вось, і другую Last of Us я таксама не гуляў. Яна, прынамсі, зараз таксама выйдзе на ПК у пачатку красавіка. 4-го, здаецца, красавіка выйдзе, а потым праз тыдзень выйдзе і другая частка серыяла з Last of Us, сезон другі, які, так, дарэчы, першы сезон Last of Us 1 уся памясцілася ў адзін сезон серыяла гульня, а вось другую гульню Last of Us 2 збіраюцца цалкам за 4 сезоны прадэманстраваць нам на тэлеэкранах за 4 сезоны. Вось, і Ніл Дракман, стваральнік этой папулярнай серыі, практычна развеяў надзеі фанатаў на працяг гульні і на трэцюю частку. У інтэрв'ю для Variety, прысвечаным у асноўным тэлевізійнай адаптацыі серыі, Дракман удакладніў сітуацыю наконт будучага гульні, заявіўшы: «Не разлічвайце на працяг The Last of Us, гэта можа быць канец». Ягоны ўздых перад адказам на пытанне яшчэ больш падкрэсліў, што гэтая тэма ўжо стала для яго звыклай і, пэўна, не першы раз ён ужо камусьці адказвае на гэтае пытанне. Студыя Naughty Dog зараз засяроджана на распрацоўцы новай гульні Intergalactic, анансаванай у снежні на The Game Awards. Intergalactic, верагодна, выйдзе не раней, чым праз некалькі гадоў, паколькі яшчэ не мае нават прыблізнай даты выхаду, нам толькі паказалі трэйлер і зусім крыху няшмат геймплея. Вось, Дракман можа, дарэчы, проста не хацець абяцаць тое, у чым не ўпэўнены, або чакае, што з часам сітуацыя нейкім чынам зменіцца. І хоць Дракман не ўдакладняе, колькі... гэта ўжо пра сезоны серыяла, гэта не важна. Ну, карацей, Дракман сказаў, што трэцяй часткі у The Last of Us не будзе. Гэта, ў прынцыпе, галоўнае, што я вам хацеў ва ўсім гэтым расказаць. Таксама падзяліцца сваімі ўражаннямі ад вось гэтай першай часткі на ПК. Я яе праходзіў пару месяцаў таму і, наколькі я памятаю, ты яе праходзіў, калі яна толькі-толькі з'явілася на ПК. І вось зараз на вашых тэлеэкранах, ці дзе вы глядзіце нашае відэа, вы можете пабачыць
відэаролік ад тых жа Digital Foundry, якія параўноўваюць ролик, дарэчы, гадовай даўніны, яны параўноўваюць стан ПК-версіі Last of Us 1 на рэлізе launch version і нейкая версія, якая вось 1.0.5, як яна палепшылася да графікі і ў прынцыпе нейкай працаздольнасці, асаблівых пытанняў да гульні ў мяне няма, яна выглядае просто цудоўна зараз. Я такога графона я не бачыў даўно, асабліва нейкай дэталізацыі. Я як успомню усе гэтыя пакойчыкі, у якіх мастакі па асяроддзю вельмі выдатна папрацавалі, і там кожны пакой у гэтых закінутых дамах не падобны адзін на другога і можа расказваць нейкую сваю гісторыю. Вось, візуальна гульня выглядае вельмі цудоўна. У мяне была праблема з тым, што яна вылятала, крашылася перыядычна, там раз у паўгадзіны магла вылецець, крашнуцца, і гэтых крашай у мяне сапраўды было даволі шмат. І нічога лепшага, як прызвычаецца да гэтага, я не змог. Пэўна, магчыма, трэба было нейкім чынам там пакапацца ў наладах, магчыма, за якімі DLSS-амі ці з чым яшчэ там было гэта звязана. Але па выніку я яе прайшоў, атрымаў вялікую зарад бодрасці ад гульні, і ну гэта пэўна найлепшае, што я апошнім часам праходзіў. Вось, можа ты можаш сваімі нейкімі ўражаннямі успомніць. Гульню? Так. Пайшла на орех, вось я скажу. Як я на першых днях рэліза, як я пляваўся, як я з таго, што нарабілі, просто такі лакальны мем быў стрымерскі, що ну я ж стрыміць хацеў ад самага першага дня, і фіранкі, это я там упершыню бачыў тады самыя, як называецца, кампіляцыю шэйдераў, якая там доўжылася гадзінамі. І гэтыя фіранкі там, што трэба глядзець на галоўнай менюшцы першай частцы, там акно і фіранкі. Калі фіранкі это самае хрэнова рухаюцца, то ўсё, можаш выключаць. Ідзі там, ідзі абнаўляйся. Карацей, там былі бяда, праблемы, загрузкі, фепісы, вось гэтыя самыя фіраначкі якраз пайшлі на экране. Ось, а сама гульня, ну, неблага, да, я памятаю. Ну, я уже, калі шчыра, мне уже паразмылася успаміны, паразмыліся эмоцыі наконт гульні. Ну, напэўна, яна мне добра зайшла. Типу, нормальная гульня. Все, что я вам могу сказать, як гэта самае. Вот такі вот блогер. Які іншых у мяне для вас няма блогераў. Ну так, яшчэ раз нагадаю, што у пачатку красавіка выходзіць на ПК другая частка, таму пэўна рыхтуйся. Ну, ты ж блогер, табе прыйдзецца і прайсці. Ой, у меня там уже бэхлог уже ёсць сваіх, што мне трэба там прайсці. Дарэчы, пра The Last of Us. Значит, про сериал же яшчэ выйдзе. Я просто вока. Я нават яшчэ першы, здаецца, не даглядзеў ці я. Можа, іх глядзець не буду. Ну, сам факт, што я пра другі сезон, там нейкі момант ёсць з грыбамі. Значит, я там убачыў там адзін невялічкі пару радкоў, і я вам зараз прачытаю. Значит, як распавёў той самы Друкман, у другім сезоне адбываецца павелічэнне колькасці заражаных, іх тыпаў, а таксама спосабаў распаўсюджвання віруса. Аўтары хацелі знайсці прыдатную прычыну выкарыстання, але каб яна глядзелася нармальна з пункту гледжання літаратуры, драматургіі, і яны лічаць, што гэта ўдалося. То бок яны ўвядуць нейкую новую сістэму распаўсюджвання спор грыбка, пэўна. Не, я памятаю гэту навіну. У серыяльнай першай частцы там адмовіліся ад вось гэтага распаўсюджвання віруса менавіта праз споры. Там, наколькі я памятаю, ён тыпу нейкімі вусікамі ад заражоных перадаваўся. Калі заражоны цябе кусіў, там вусікамі сваімі там зрабіў табе, то ты тыпу зарадзішся. У серыяле вырашылі не выкарыстоўваць споры як спосаб перадачы гэтага віруса, таму што яны палічылі гэта не рэалістычным.
што тыпу споры яны б ужо былі па ўсім свеце даўным-даўно разляцеліся, усім даўно патрэбна было хадзіць у масцы у гэтых заўсёды з фільтрамі, карацей выглядала для іх як не вельмі рэалістычна. А ў другім сезоне яны нейкім чынам прыдумалі, як гэта апраўдаць, і таму ў другім сезоне ўжо з'явіцца праз споры. І магчыма, так, тое, што ты казаў пра нейкія новыя спосабы перадачы, таксама штосьці такое будзе. Гэта тое, што я памятаю з той навіны. Гэта тычыцца серыяла, так, у першую чаргу. Хто глядзець будзе, глядзіце. Так, давай тады яшчэ на наступнай такой таксама цікавай навіны пра кіно, серыялы, кіно. Я яшчэ хацеў вам распавесці пра чужых, але ўжо не дадаваў, таму што там трэба збіраць у адно шмат розных тызераў. Хто не ведае, просто это мы не пазначалі ў шоу-ноутах, я так у 3 секунды, што серыял же выходзіць, здаецца, летам. Чужы, зямля, Элен, зямля. Божа, як жа бачна, прабач, што я цябе пераб'ю, наколькі адразу пазнаецца, што гэта штучны інтэлект па вось гэтых кадрах. Жудасна бачна. Кіньце мяне камень той, хто не разбіраецца, што дзе штучны інтэлект, а дзе не штучны інтэлект. Это настолькі відавочна. Я не кажу, што ён хрэнова робіць, я просто кажу, што гэта бач. Пакуль яно ўсё знаходзіцца ў тым стане, дзе ты гэта бачыш. Як і мільёны гэтых відосаў на Ютубе, дзе там Гаррі Поттер у стылі 80-х, Гаррі Поттер у стылі там Дарк Фэнтазі, і ўсе гэта сусветы, гэта ўсё бачна, ўсё зроблена ў адным стылі. Так што гэта у нас за навіна. Значыцца, кіно, будуць здымаць кіно штучна-інтэлектнае, і нічога вы з гэтым не зробіце. Значыцца, ой, а куды я дару? Знайшоў. Значыцца, і прадзюсер франшызы «Дівергент». Якую ты глядзеў што-небудзь з «Дівергентаў»? Не глядзеў. І я не глядзеў. Ёсць падазрэнне, што можна і не глядзець. Значыцца, адкрыў студыю, то бок тое, што які як пацярпела кінаіндустрыя пасля яго «Дівергентаў», ён рашыў, што гэтага мала. Ён, значыцца, адкрыў студыю па стварэнні фільмаў, серыялаў з амаль, як ён сказаў, студыйнай якасці, і будзе здымаць амаль студыйнай якасці з дапамогай штучнага інтэлекту кіно. Значыць, у кампаніі паказалі ўрывак са сваёй першай карціны, і за дызайн персанажаў адказваў былы аніматар з Pixar. Значыць, Пуя Шахбазян, тут як бы ўжо адразу па прозвішчу, што нешта тут не тое. Значыць, які працаваў над кінафраншызай «Дівергент», гэта даруйце, калі нехта палічыць за расізм некі. У якасці прадюсара заснаваў, значыць, гэту студыю Staircase Studios AI. І вось з дапамогай гэтай студыі ён будзе здымаць кіно штучна-інтэлектнае. Кіраўнікі кампаніі запатэнтавалі працоўны працэс пад назвай Forward Motion, дзякуючы якому нібыта удасца ствараць паўнаметражныя стужкі, бюджэт якіх не будзе перавышаць $500,000. Staircase Studios AI маюць намер выпускаць каля 30 праектаў у наступныя некалькі гадоў. Акрамя таго, у студыі хочуць заняцца стварэннем відэагульняў, каб ужо ўсё разам ужо і кіно, і відэагульні, ўсё, што толькі можна. Значит, кампанія прадставіла 5-хвілінны ўрывак з штучна-інтэлектуальнага фільма The Woman with Red Hair. Карацей, жанчына з рудымі валасамі. Сюжэт стужкі, заснаваны на рэальных падзеях, раскажа пра жыхароў Нідерландаў, якія супрацьстаяць Трэцяму рэйху. Знешнасць персанажаў заснавана на арыгінальных ілюстрацыях ад былога аніматара Pixar Тэдді Ньютона, а ў агучцы прымалі ўдзел рэальныя акцёры. Значыць, вось, такая вось навіна, глядзіце, як гэта ўсё выглядае, і пішыце ў каментарях, ці пайшлі бы вы на такое кіно. Калі шчыра, страшна, мне гэта неяк здаецца. Просто страшна. Страшнават. Это ж ёсць нейкая такая, зараз, хацеў загугліць, ужо няма часу. Это ж ёсць нейкая такая штука у роботатэхніцы, дзе...
Зловещая долина, или что такое? Ну Как это ты называется? пэўна разумееш пра да чаго я вяду што тыпу ёсць нейкія вось ёсць роботы андроіды вось калі яны выглядаюць яшчэ нармальна як роботы андроіды ты глядзіш такі ну гэта робот андроід ён не выклікае ў цябе нейкіх пачуццяў да а потым гэтыя андроіды могуць зрабіць як бы блізка падобнымі да чалавека і ў нейкі момант яны яшчэ не цалкам як чалавек і ну выклікаюць нармальныя да іх як бы стаўленне а нібыта ў іх у знешнім выглядзе нешта ёсць такое што пужае выклікае трывогу то бок і вось гэты вось момант калі яны ўжо не простыя смешныя робацікі і яшчэ не людзі а вось гэты нейкі пераходны перыяд і вось гэтым пераходным перыядзе яны выглядаюць жудасна таму дарэчы мне здаецца роботаў і не робяць з тварамі чалавека там яшчэ нешта яны просто робяць іх нейкімі безасабовымі просто там смешнымі нейкімі мордачкамі маскамі і вочкамі каб гэта не выглядала страшна а вось якраз таки вось гэта штучна інтэлектнае кіно яно вось выглядае крыпова ты просто глядзіш і я упэўнены што нават гэты персанаж жанчына можа на пазітыўны добры чалавек але ты глядзіш і табе крыпова ад яе ну тыпу гэта нейкі пачатак фільму жахаў мінімум таму гэта карацей мне здаецца гэта неяк не так павінна працаваць ці ну індустрыі магчыма трэба яшчэ пачакаць Магчыма, не трэба кідацца зараз з тымі інструментамі, якія ёсць у наяўнасці, кідацца, здымаць кіно адразу ўсё. А ўсё ж таки, напэўна, пачакаць пакуль. Гэта як да таго пытання, як мы з тобой мяркоўвалі, што вось хайп, там трэба даць, каб гэты пік хайпу сышоў, каб памятаеш графік ты гэта паказваў, хайпавы. Тэхналогіі. Вось, тэхналогіі, то бок гэта хайп павінен прайсці, потым ён павінен выйсці ў плато, у якім спакойна будуць ісці напрацоўвацца і дайсці ўжо да той ступені, дзе сапраўды гэты штучны інтэлект можна будзе выкарыстоўваць як гэты як ты хочаш я забыўся, што нельга нам уключаць сапраўдныя відэа з фільмаў. Я думаю, що такой маленькім экранчыку яны, напэўна, не знойдуць. Хаця ўжо... Знойдуць, знаходзілі. Помніш, як нам за Джека Ма з Алібабы на это самае? Не, ну там вялікі кавалак быў, слухай, мне здаецца. Там, напэўна, нават цалкам устаўляў. Карацей, я просто хацеў сказаць, што калі вам няма чым заняцца, што у AI добра атрымоўваецца, дык гэта рабіць вар'яцтва, так... з тым, што ўжо існуе. Я некалі да мінулай кіназніжкі шукаў усялякія відэа, то натрапіў выпадкова на Harry Potter AI, і тут проста мільёны відэаролікаў нейкіх пра Гаррі Поттера, штучны інтэлект. Гэтыя канкрэтна Harry Potter AI па запыце, яны проста тыпу звычайныя сцэны, але яны руінт, то бок з як ламае, карацей, штучны інтэлект сапраўднага Гаррі Поттера, сапраўднае кіно, але Гаррі Поттер тут і вось і табе і савецкі чараўнік. Гаррі Поттер Бат ін Берлін. Ну, типу такой стылістыкі, вось вам, калі ласка, і штучнае кіно. 2,7 мільёнаў праглядаў, 240 тысяч, 500 тысяч на Ямайке. Ну, карацей, Гаррі Поттер з пушкамі. Раста Поттер, то так сам нормально. Ало. Ну, смешно же. Ну, вось у гэтым насамрэч у штучнага інтэлекта штосьці атрымоўваецца, але калі зрабіць сапраўднае кіно, ну... Ну, тыпу, калі з жартамі ок, калі сур'ёзна, тыпу, не, ребят, ну, яшчэ рано это ўсё. 80-х Wizards, 80-х. Ну, в прынцыпе-то, напэўна, на сёння і ўсё у нас, да? Мы, здаецца, усе закранулі тэмы, якія для сябе пазначылі. Не забываем, калі ласка, паважаныя глядачы і слухачы, заходзім на YouTube канал Відзік, глядзім гульнявыя навіны, якія выходзяць у аўторак і ў пятніцу. Глядзім кіназніжку, якую Віталь майструе, робіць проста з найвышэйшым узроўнем якасці пра кіно, віно і даміно. Вось, таксама апошні. Пра большую. Нема, нармальна ўсё. Ой, заходзьце, глядзіце, абавязкова мы для вас ствараем кантэнцій, так што будзем рады бачыць вас у нашых гасцях.
каб вы там глядзелі баўдзелі і это самае і націскалі там можете націскаць лайки, можете дызлайки націскаць, тут ужо як хочаце. Вось, галоўна, заходзьце ў госці, будзем вам рады. Так, вялікі дзякуй за прагляд, пабачымся у наступным відзіку ўжо праз тыдзень. Усяго найлепшага, бывайце. Все, бывайце.